Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе першыя старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзімір Шчаснага. Маладая жанчына дастала з рыдыкюля паперачыню ружовага колеру, устала з чырвонага скуранога крэсла, паклала яе на стол Ніра Вулфа і зноў села. Паколькі я лічыў сваім абавязкам быць у курсе спраў, ды і каб Вулф не нагінаўся, бо да паперкі не так лёгка было дацягнуцца, я ўстаў, падышоў да стала і перадаў яе Вулфу, папярэдадні прачытаўшы, што там было напісана. Гэта быў чэк на $5000, выпісаны таго ж дня 14 жніўня, на яго прозвішча і падпісаны Маргарет Мільён. Вульф зірнуў на чэк і кінуў яго на стол. «Я падумала, — сказала жанчына, — што, можа, гэта будзе найбольш зручны шлях пачаць размову. Разглядаючы жанчыну з-за свайго стала, я пачаў паволі мяняць свае адносіны да яе. Калі яна пазваніла раней у нядзелю адразу папалудні і папрасіла аб сустрэчы, я адшукаў у памяці цьмяны ўспамін пра яе фота, надрукаванае ў газеце некалькі тыдняў таму, і падумаў, што сустрэча з ёю не будзе ў радасць. Але цяпер уяўленне аб ёй пачынала паступова мяняцца. Знешнія дадзеныя былі не самае галоўнае з таго, што яна мела, бо яны былі так сабе. Важна, як яна імі карысталася. Я не маю на ўвазе розныя там выкрунтасы і хітрыкі. Вусны не былі прывабныя, нават калі яна усміхалася, а вось усмешка была прыгожая. Карычневыя вочы як вочы, нічога незвычайнага, але я за асалодаю пазіраў, як яна пераводзіла іх з Вулфа на мяне, потым на мужчыну, што прыйшоў з ёю, і цяпер сядзеў злева. На маю думку, 30 ёй будзе недзе гады праз 3. «Ці не думаеш, — спытаўся яе мужчына, — што мы спачатку павінны атрымаць адказ на некаторыя пытанні?» Мужчына сказаў гэта напружаным і крыху суровым тонам з адпаведным выразам твару. Ён быў устрывожаны і не хаваў гэтага. Глыбока пасаджаныя шэрыя вочы, моцны падбародак. У лепшы час яго можна было б прыняць за якога-небудзь лідара, але толькі не цяпер. Нешта яго мучыла. Калі місіс Мільён прадставіла яго як містера Фрэдэрыка Уэплера, я ўспомніў, што гэта прозвішча музычнага крытыка «Гэзет», але не мог прыпомніць, ці ішла аб ім гаворка у інфармацыі пра падзею, у сувязі з якой у газеце з'явілася фатаграфія місіс Мільён. У адказ жанчына пакруціла галавой, зрабіўшы гэта невыпадкова. «Гэта не дапаможа, Фрэд, праўда. Нам трэба будзе ўсё расказаць і паслухаць, што ён скажа». Яна усміхнулася, зірнуўшы на Вулфа. Ці, можа, на самай справе гэта была не усмешка, а звычайны для яе рух вуснаў. «Містер Уэплер быў не зусім упэўнены ў неабходнасці звяртацца да вас, і мне прыйшлося яго ўгаворваць. Мужчыны асцеражнейшыя за жанчын, ці не так?» «Так», — пагадзіўся Вулф і дадаў, «дзякуй Богу». Яна кіўнула галавой, выказваючы згоду. «Я думаю, што так», і прадоўжыла гаворку, дапаўняючы яе жэстамі. Я прынесла чэк у доказ таго, што ставімся да гэтага сур'ёзна. Мы трапілі ў непрыемнае становішча, хацелі б, каб вы дапамаглі з яго выбрацца. Мы хочам уступіць у шлюб, але не можам гэтага зрабіць. Прынамсі, калі гаварыць толькі за сябе, я хачу выйсці за яго замуж». Яна зірнула на Уэплера, і цяпер на яе твары сапраўды была ўсмешка. «Ты хочаш жаніцца са мной, Фрэд?» «Ага», — прамармытаў той. Потым нечакана крутануў падбародкам і задзірліва глянуў на Вулфа. «Вы разумееце, справа далікатная. І не хацелася б, каб у яе лезлі чужыя, але мы ўсё-такі прыйшлі да вас за дапамогай.
Мне 34 гады, і першы раз у жыцці Ён змоўк і праз хвіліну зноў загаварыў здаўленым голасам. Я закаханы ў місіс Міён і больш за ўсё на свеце хачу, каб яна была маёй жонкай. Ён перавёў вочы на аб'ект кахання і прабармытаў нешта падобнае на заклік. Пегі, лічу гэта даказаным, прабурчаў Вулф. Вы абое хочаце ўступіць у шлюб. Ну, дык у чым справа? Справа ў тым, што мы не можам, сказала Пегі. Проста не можам гэтага зрабіць. І толькі таму, што вы, можа, памятаеце, што здарылася ў красавіку 4 месяцы назад, калі чыталі пра смерць Альберта Міёна, опернага спевака. Нешта такое чытаў. Але вы мне лепш напомніце. Ну, ён скончыў самагубствам. І гэты раз на яе твары не было нават падабенства на ўсмешку. Мы знайшлі яго з Фрэдам, містерам Уэплерам, у 7 гадзін вечара, у адзін з аўторкаў красавіка ў нашай кватэры на Істэнт-авеню. Якраз таго ж дня высветлілася, што мы з Фрэдам кахаем адно аднаго і... Пегі раптам звярнуўся да яе Уэплер. Тая зірнула на яго, потым зноў перавяла вочы на Вулфа. Відаць, я павінна параіцца з вами, містер Вулф. Як лічыць Фрэд, мы павінны расказаць вам толькі тое, без чаго нельга зразумець праблему. А я лічу, што вы не зразумееце сітуацыі, калі мы не раскажам вам усяго. Як вы думаеце? Не магу нічога сказаць, пакуль не раскажаце. Працягвайся. Калі з'явіцца пытанне, тады пабачым. Місіс Міён кіўнула галавой. Думаю, што ў вас з'явіцца шмат пытанняў. Ці здаралася з вами такое, што вы закахаліся, але хутчэй згадзіліся памерці, чым паказаць іншым вашыя пачуцці? Ніколі, з імпэтам адказаў Вулф. Мой твар заставаўся нерухомы. Ну што ж, а са мною такое здарылася, і я ў гэтым прызнаюся. Ніхто пра гэта не ведаў, нават ён. Праўда, Фрэд? Так, гэта праўда. Таксама з імпэтам адказаў Уэплер. Не ведаў да таго самага дня, працягвала Пегі. Ён прыйшоў да нас на абед, а гэта здарылася якраз пасля абеду. Госці разышліся, і раптам нашы позіркі сустрэліся. Потым ён нешта сказаў, а можа я загаварыла, дакладна не помню, хто з нас першы пачаў гаворку. Яна ўмольна паглядзела на Уэплера. Я ведаю, ты лічыш, што гэта няёмка, Фрэд, але калі ён не будзе ведаць, як гэта ўсё адбывалася, то не зразумее, чаму ты пайшоў наверх да Альберта. А чаму яму гэта трэба ведаць? Спытаўся Уэплер. Ну, канешне. Міс Міён зноў вярнулася да Вулфа. Думаю, што не здолею растлумачыць так, каб вы ўявілі, як усё было на самай справе. Мы былі канчаткова, як бы сказаць, закаханыя адно ў аднаго, вось і ўсё. І я думаю, што дагэтуль мы ўсведамлялі ўсё моўчкі, таму пачуцці захлынулі нас яшчэ больш. Фрэд вырашыў неадкладна сустрэцца з маім мужам, каб расказаць яму пра ўсё і вырашыць, што нам рабіць далей. Я сказала, што ж, і ён пайшоў уверх па лесвіцы. Уверх па лесвіцы? Наша кватэра на 2 паверхах, а ўверсе студыя з гукавой ізаляцыяй для мужавых рэпетыцый. І вось Фрэд пайшоў. Калі ласка, Пегі, перапыніў яе Уэплер і паглядзеў у бок Вулфа. Вы павінны гэта ведаць з першых рук. Я пайшоў туды, каб расказаць Міёну, што кахаю ягоную жонку, і яна кахае мяне, а не яго, і папрасіць, каб ён успрыняў гэта як цывілізаваны чалавек. Да скасавання шлюбу цяпер ставіцца як да звычайнай у нашай цывілізацыі з'явы. Але ён гэтага так не ўспрыняў. Ягоную рэакцыю можна было назваць па-ўсякаму, але толькі не цывілізаванай. Ён не буянів, але паводзіў сябе вельмі нізка. Праз нейкі час я спалохаўся, што зраблю з ім што-небудзь за прыкладам Джыфа Джеймса, і таму павярнуўся і пайшоў прэч. Мне не хацелася ў такім стане вяртацца да місіс Міён, таму я выйшаў са студыі праз дзверы ў калідор на 2-м паверсе і адтуль выклікаў ліфт. Уэплер змоўк. І, націскаў на яго Вулф, я выйшаў з будынка. Пакрочыў па парку і праз некаторы час, супакоіўшыся, пазваніў місіс Міён, і яна сустрэлася са мной у парку.
Я расказаў ёй пра рэакцыю Міёна і папрасіў пакінуць яго і паехаць куды-небудзь разам са мной. Яна не згадзілася. Уэплер змоўк на некалькі хвілін, а потым працягваў. Існуюць дзве складаныя акалічнасці, якія вы павінны ведаць, каб ведаць усё. Калі яны маюць непасрэднае дачыненне да справы, то так. Яны сапраўды маюць непасрэднае дачыненне. Па-першае, місіс Міён мела і мае цяпер уласныя грошы. Гэта было дадатковай прынадай Міёну. Мне не. Я расказваю вам усё, як ёсць. Дзякуй. Ну, а па-другое? Па-другое, у місіс Міён была прычына, каб не рваць з ім адразу. Я спадзяюся, вы ведаеце, што Міён быў вядучым тэнарам у тэатры «Метраполітэн» на працягу 5 ці 6 гадоў, а тут раптам голас знік часова. Джыфард, той самы барытон, ударыў яго кулаком па шыі і пашкодзіў гартань. Гэта здарылася на пачатку сакавіка. Міён не змог закончыць сезон. Яму зрабілі аперацыю, але голас не вяртаўся, таму не дзіва, што ён быў у змрочным настроі, і місіс Міён не хацела кідаць яго аднаго ў такім стане. Я паспрабаваў угаварыць яе, але яна была непахісная. У той дзень ўсё атрымалася не так, як трэба. І ад таго, што такое здарылася са мной першы раз у жыцці, і ад таго, што Міён сказаў падчас нашай з ім размовы, у выніку я страціў разважлівасць, кінуў яе адну ў парку, зайшоў у адзін з бараў у цэнтры горада і пачаў заказваць там шклянку за шклянкай. Прайшло шмат часу, выпіў я многа, але не сп'янеў. Недзе каля 7 гадзін я вырашыў зноў сустрэцца з Пегі і забраць яе з сабой, каб яна не заставалася там яшчэ на одну ноч. Паддаючыся вось такому настрою, я спыніўся на Іст-Энд-Авеню, падняўся на 12-й паверх і прастаяў там, відаць, хвілін 10, вагаючыся даткнуцца да кнопкі званка. Нарэшце я пазваніў. Пакаёўка ўпусціла мяне і паклікала місіс Міён, але тут я, відаць, перастаў валодаць сабой, бо ў мяне хапіла розуму толькі на тое, каб прапанаваць ёй разам пагаварыць з Міёнам. Яна згадзілася, і мы падняліся наверх і... На ліфце? Не, па лесвіцы, што ў самой кватэры. Зайшлі ў студыю. Міён ляжаў на падлозе. Мы падышлі бліжэй. У верхняй частцы галавы была вялікая дзірка на вылёт. Ён быў мёртвы. Я вывеў місіс Міён са студыі, падтрымаў яе, але на лесвіцы, занадта вузкай, каб па ёй маглі ісці побач 2 чалавекі, яна павалілася і пакацілася ўніз, адолеўшы такім чынам палову прыступак. Я аднёс Пегі ў яе пакой, паклаў яе на ложак і пайшоў у залу, каб патуль пазваніць. Але па дарозе падумаў, што спярша трэба зрабіць яшчэ адну рэч. Я выйшаў з кватэры, з'ехаў на ліфце на першы паверх, паклікаў швейцара і ліфцёраў і спытаўся ў іх, хто падымаўся ў кватэру Міёна на 12 або на 13 паверх папалудні. Яны назвалі прозвішчы, і я іх запісаў. Потым вярнуўся ў кватэру і пазваніў у паліцыю. Пасля гэтага я раптам уцяміў, што недасведчаны чалавек не павінен рабіць заключэнне, жывы чалавек ці не. Таму я пазваніў доктару Ллойду, які таксама жыве ў гэтым будынку. Той адразу ж прыйшоў, і я завёў яго ў студыю. Не паспеў ён прабыць там 3-4 мінуты, як з'явіўся першы паліцэйскі і, канешне, прабачце, разражнёна перабіў яго Вулф. Калі ўсё адразу, дык часам гэта бывае зашмат. Вы нават не закранулі той праблемы, з якой сутыкнуліся. Я дайду і да яе, але вы зробіце гэта, я спадзяюся, хутчэй, калі хочаце, каб я вам дапамог. Я ўжо ўсё ўспомніў. Доктар і паліцыя аб'явілі яго мёртвым, дуло рэвальвера было засунута ў рот, і куля выбіла кавалак чэрапа. Рэвальвер, што ляжаў побач на падлозе, належаў забітаму і захоўваўся там жа ў студыі. Ніякіх слядоў барацьбы ці нейкіх іншых пашкоджанняў на целе не было заўважана. Страта голасу была выдатным матывам для самазабойства. Таму пасля традыцыйнага расследавання, аддаўшы належную ўвагу той акалічнасці, што дула зараджанага рэвальвера цяжка засунуць у рот чалавеку, не выклікаўшы з яго боку пратэсту, здарэнне кваліфікавалі як самагубства. Я не памыляюся? Місіс Міён і Уэплер
Кивком головы подтвердил то, что сказал Вулф. Что, полиция обновила расследование? Ці пайшлі якія плёткі? Пегі і Уйплер адмоўна пакруцілі галовамі. Тады працягвайце. В чым праблема? Праблема у нас саміх, сказала Пегі. Як гэта? Што з вами не так? Все не так. Зноў заговорила миссис Мейон, суправаджаючы свой рассказ жестамі. Дакладней, я мела на ўвазе не ўсё, а якраз одну рэч. Пасля смерці мужа і заканчэння традыцыйнага расследавання я на нейкі час з'ехала. Калі вярнулася на працягу 2 месяцаў, што прайшлі з таго часу, мы з Фрэдам некаторы час былі разам. Все было неяк не так. Пазаўчора ў пятніцу я поехала на выходные до знаёмых у Каннектикут, і Фрэд быў там. Я не ведала, што Фрэд збіраецца туды ехаць, а ён не ведаў, што туды прыеду я. Мы абмяркоўвалі ўсё з ім учора і ўдзень, і ўвечары, і сёння раніцай і вырашылі пайсці да вас і прасіць дапамогі. Во всякім разе я так вырашыла, а Фрэд не адпусціў мяне адну. Пегі нахілілася ўперад і працягвала гаварыць з гранічнай шчырасцю. Вы абавязкова павінны дапамагчы нам, містер Вулф. Я так моцна кахаю яго, так моцна. І ён кажа, што кахае мяне, і я ведаю, што гэта так. Учора ў дзень мы вырашылі, што пажэнімся ў кастрычніку, а ўвечары завязалася размова, і справа не ў словах, якія вымаўляем, а ў выразе вачэй, калі сустракаемся позіркамі. Мы проста не можам пажаніцца, пакуль у нашых вачах застаецца пытанне, і мы будзем старацца хаваць яго. Яе крыху скаланула. Гадамі ці да канца жыцця. Мы не здолеем. Мы ведаем, што не здолеем, гэта будзе жахліва. А вся справа ў пытанні, хто забіў Альберта? Зрабіў гэта ён ці я? Я сапраўды не веру, што гэта зрабіў Фрэд, а ён не верыць, што гэта зрабіла я. Спадзяюся, што ён не верыць, але у нашых вачах застаецца пытанне, і мы ведаем, што яно не знікае. Яна працягнула ў бок Вулфа абедзве рукі. Мы хочам, каб вы дапамаглі знайсці на яго адказ. Глупства, хмыкнуў Вулф. Вас трэба адшлёпаць па адным месцы ці адвесці да псіхіятра. У паліцейскіх могуць быць свае недахопы, але яны ўсё ж не такія зломкі. Калі ўсё іх задаволіла, але ў гэтым якраз уся справа. Яны б не былі задаволеныя, калі б мы расказалі ўсю праўду. Ось як? Узняў бровы Вулф. Вы ім зманілі? Так. Ці калі ім не зманілі, ды і не сказалі ім праўды. Мы ім не сказалі, што калі першы раз зайшлі ў пакой разам і ўбачылі Альберта, рэвальвер там не ляжаў. Яго наогул не было відаць. Сапраўды? Вы ўпэўнены ў гэтым? Цалкам. Я ніколі нічога так ясна не ўспрымала, як тую сцэну, кожную яе дэталь. Рэвальвера там не было. Вы згодны з гэтым, сэр? Спытаўся Вулф, зірнуўшы ў бок Уэплера. Так, яна кажа праўду. Ну што ж, уздыхнуў, здаючыся Вулф. Бачу, вы сапраўды трапілі ў непрыемнае становішча. Хлопцоўкай тут не абыдзешся. Я крутануўся ў крэсле, адчуўшы халадок у ніжняй частцы пазваночніка. У старадаўняй будыніне з чырвонай цэглы доме Ніра Вулфа было цікава жыць і працаваць Фрыцу Брэйнеру, кухару і эканому, Тэадору Хорцману, які апекаваўся 10 000 архідэй у аранжэрэях на даху, і мне, Арчі Гудвіну, для каго асноўным полем дзеяння быў вялікі кабінет на першым паверсе. Зразумела, я лічыў сваю работу самай цікавай. У даверанага памочніка славутага прыватнага дэтэктыва заўсёды ёсць магчымасць наслухацца пра самыя розныя падзеі. Ад крадзяжу пацерак да афёры, звязаных з шантажом. Шчыра кажучы, не ад усіх кліентаў я пачынаў сумаваць, але толькі ад адных спраў мяне прыцінаў халадок. Ад спраў, звязаных з забойствам. І калі гэтая пара закаханых глупкоў казала праўду,
Гэта і быў якраз той самы выпадак. Да таго, як яны пайшлі, больш чым за 2 гадзіны я паспеў спісаць 2 блакноты. Калі б яны ўсё абдумалі, перш чым пазваніць, каб дамовіцца аб сустрэчы з Вулфам, яны б гэтага не зрабілі. Все, што яны хацелі, аказалася паводле слоў Вулфа немагчымым. Па-першае, яны хацелі, каб ён расследаваў справу аб забойстве 4-месячнай даўнасці, не прызнаючы, аднак, што яно сапраўды адбылося. Па-другое, яны хацелі, каб было даказана, што ніхто з іх не забіваў Альберта Міёна. І гэта было магчыма, толькі выявіўшы, хто ўсё-такі гэта зрабіў. І па-трэцяе, у выпадку, калі Вулф прыйдзе да высновы, што забойца адзін з іх, пакласці справу на паліцыю і забыць пра яе. Не, гэта не была іх прапанова, бо калі верыць таму, што яны расказалі, абое былі зусім не вінаватыя, але напрошвалася менавіта такая выснова. Вулф падышоў да ўсяго гэтага вельмі проста і вдала. «Калі я бяруся за гэтую справу, — сказаў ён ім, — і знаходжу доказы дастатковыя для абвінавачання ў забойстве, незалежна ад таго, хто забойца, то я карыстаюся імі толькі згодна з уласнымі меркаваннямі. Я не астрэя і не садыст, але трымаю дзверы адчыненымі. Але калі вы хочаце адказацца ад гэтага зараз, вось ваш чэк, забірайце яго, і блакноты містера Гудвіна будуць знішчаны. Мы можам забыць пра тое, што вы былі тут, і зробім менавіта так». Гэта быў адзін з тых момантаў, калі яны, перш за ўсё Фред Уіплер, ледзь было не ўсталі, не пайшлі, але ўсё ж такі засталіся. Яны зірнулі адно на аднаго, і па іх вачах было ўсё зразумела. Я паспеў ужо амаль упэўніцца ў сваёй сімпатыі да іх. Яны пачыналі нават зачароўваць сваю рашучасцю вырвацца з пасткі. Калі яны пазіралі адно на аднаго, здавалася, іх вочы гаварылі: «Всё будзе цудоўна». Потым тыя самыя вочы сказалі: «Яно так, але мы не хочам, каб было цудоўна толькі дзень або тыдзень. Цудоўна павінна быць заўсёды, і мы ведаем». Для гэтага трэба было мець нямала фізічнай сілы, не гаворачы пра здаровы розум, і некалькі разоў я лавіў сябе на тым, што пачынаю расчульвацца. Акрамя таго, вядома, трэба дадаць, што на стале Вулфа ляжаў чэк на 5000. Блакноты былі поўныя запісаў пра самыя розныя рэчы, яны складаліся з 1000 падрабязнасцей, што мелі і не мелі адносін да справы, такіх як пачуццё ўзаемнай антыпатыі, што існавала паміж Пегі Міён і Рупертам Гроувам, імпрэсарыю яе мужа, ці выпадак, калі Джыфард Джеймс публічна зняважыў Альберта Міёна, ударыўшы па шыі, ці адносіны розных асоб да патрабавання Міёнам кампенсацыі за атрыманую шкоду. Все гэтыя дэталі нельга было выкарыстаць для справы, і Вулфу патрэбна была невялікая частка іх, таму я збіраўся перабраць іх і выбраць неабходнае. Зразумела, аб'ектам нумар 1 быў рэвальвер. Ён быў зусім новы, набыты Міёнам на другі дзень пасля таго, як Джыфард Джеймс ударыў яго, пашкодзіўшы гартань, і не для таго, як ён заявіў, каб адпомсціць, а каб бараніцца ў будучым. Ён клаў рэвальвер у кішэню кожны раз, калі выходзіў з дому, але калі прыходзіў, вяртаў на падстаўку бюста Каруза, які стаяў у студыі. Як вядома, з яго стралялі толькі 1 раз, калі быў забіты Міён. Калі прыйшоў доктар Ллойд і Уіплер правёў яго ў студыю, рэвальвер ляжаў на падлозе непадалёк ад калена Міёна. Доктар хацеў узяць яго, але спыніўся, так і не дакрануўшыся да яго рукой, таму рэвальвер заставаўся на месцы, калі туды зайшлі прадстаўнікі праваахоўных органаў. Пегі запэўніла, што калі яны з Фрэдам зайшлі ў студыю, рэвальвера там не было, і той пагадзіўся з гэтым сцвярджэннем. Паліцэйскія не зрабілі ніякіх заяў наконт адбіткаў пальцаў, што само па сабе не дзіўна, бо на зброі рэдка ўдаецца знайсці больш-менш годныя для расследавання сляды пальцаў. На працягу 2,5 гадзін Вулф раз-пораз вяртаўся да рэвальвера і кожны раз прыходзіў да простай думкі, што ён не меў крылаў. Уяўленне пра той дзень было поўным. Раніцай нічога не здарылася. Всё пачалося з абеду, на якім прысутнічалі 5 чалавек. Міён, Пегі, Фрэд, нейкая Адэль Бослі і доктар Ллойд.
Сустрэча мела хутчэй прафесійны, чым свецкі характар. Фрэда запрасілі таму, што Міён хацеў прапанаваць яму ідэю для артыкула ў гэзет. Чуткі аб тым, што Міён ніколі ўжо не зможа спяваць «Зласлівая лухта». Адель Бослі, якая ўзначальвае службу інфармацыі тэатра, прыйшла, каб дапамагчы паўздзейнічаць на Фрэда. Доктара Ллойда запрасілі, каб запэўніць Уэплера у тым, што аперацыя на гартані Міёна была паспяховай, што можна было смела ісці ў заклад наконт таго, што да адкрыцця опернага сезону ў лістападзе вялікі тэнар будзе ў сваёй звычайнай форме. Нічога асаблівага не здарылася, апроч таго, што Фрэд пагадзіўся падрыхтаваць адпаведны матэрыял. Адель Бослі і доктар Ллойд, развітаўшыся, пайшлі. Міён падняўся ў сваю гукаізаляваную студыю, а Фрэд і Пегі зірнулі адно на аднаго і раптам адкрылі для сябе самую значную, пачынаючы з часоў вядомай гісторыі пра райскі сад, жыццёвую з'яву. Праз нейкую гадзіну адбылася яшчэ адна сустрэча, на гэты раз паверхам вышэй у студыі, каля паловы 4, але ні Фрэд, ні Пегі ў ёй не ўдзельнічалі. Перад гэтым Фрэд выйшаў, каб супакоіцца, і пазваніў Пегі, і яна пайшла на сустрэчу з ім у парк. Таму іх інфармацыя аб сустрэчы, што адбылася ў студыі, была з чужых слоў. Акрамя Міёна і доктара Ллойда там былі яшчэ 4 чалавекі. Адель Бослі, якая займалася інфармацыйнымі справамі опернага тэатра, містер Руперт Гроув, імпрэсарыо Міёна, містер Джиффорд Джеймс, барытон, які 6 тыдняў таму стукнуў Міёна па шыі, і суддзя Генры Арнольд, адвакат Джеймса. Гэта сустрэча была яшчэ менш светская, чым папярэдні званы абед, бо яе наладзілі, каб абмеркаваць афіцыйнае патрабаванне Міёна да Джиффорда Джеймса, заплаціць яму $250 000 за шкоду, нанесеную яго гартані. Інфармацыя, якую Фрэд і Пегі атрымалі з чужых слоў, сведчыла аб тым, што размова часам была даволі гарачая. Атмасфера падагрэлася з самага пачатку, калі Міён узяў з бюста Каруза рэвальвер і паклаў яго на стол побач з локцем. Аб падрабязнасцях таго, як праходзіла сустрэча, яны мелі даволі агульнае ўяўленне, бо самі ў ёй не ўдзельнічалі, але ва всякім разе ў час сустрэчы з рэвальвера не стралялі. Акрамя таго, было дастаткова доказаў таму, што Міён заставаўся жывы і здаровы, калі не лічыць пашкоджанай гартані, пасля таго, як удзельнікі сустрэчы разышліся. Пасля размовы, што адбылася ў час сустрэчы, ён двойчы гаварыў па тэлефоне са сваім цырульнікам і з адной багатай опернай мецэнаткай. Крыху пазней яму пазваніў імпрэсарыо Руперт Гроув, а прыкладна а палове 6 ён пазваніў пакаёўцы, каб тая прынесла наверх бутэльку вермуту і мёд. Яна зрабіла ўсё, што было загадана. Калі пакаёўка зайшла з падносам у студыю, Міён быў жывы і здаровы. Я старанна запісаў усе прозвішчы ў блакнот, пераправерыўшы іх напісанне, бо, як мне здавалася, адно з іх прыйдзецца выкарыстаць у сувязі з забойствам. Асабліва уважліва я паставіўся да прозвішча, што было названа апошнім — Клары Джеймс, дачкі Джиффорда.
сябры, выслухалі першыя старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рыгаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рыгаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Я старанна запісаў усе прозвішчы ў блакнот, пераправерыўшы іх напісанне, бо, як мне здавалася, адно з іх прыйдзецца выкарыстаць у сувязі з забойствам. Асабліва уважліва я паставіўся да прозвішча, што было названа апошнім – Клары Джеймс, дачкі Джыфарда. Існавалі 3 прычыны, каб звярнуць на яе асаблівую увагу. Па-першае, Джеймс ударыў Міёна, бо ведаў ці падазраваў, Фрэд і Пегі не маглі сказаць дакладна, што Міён парушыў адпаведныя межы ў адносінах да дачкі Джыфарда Джеймса. Па-другое, яе прозвішча было ў канцы спіса асоб, якія заходзілі ў дом у другой палове таго дня. Спіса, які Фрэд атрымаў ад швейцара і ліфцёра. Тыя паведамілі, што яна прыйшла прыкладна ў 6 гадзін 15 мінут, выйшла з ліфта на паверсе, дзе знаходзіцца студыя, а значыць на 13-м, а крыху пазней, можа, мінут праз 10 выклікала ліфт на 12-й паверх і паехала ўніз. На трэцюю прычыну звярнула ўвагу Пегі, якая нейкі час заставалася ў парку пасля таго, як Фрэд выйшаў з будынка, а потым рушыла дадому і зайшла ў кватэру каля 5 гадзін. Яна не падымалася ў студыю, не бачылася з мужам. Недзе пасля 6 гадзін, на яе думку, а палове 7 яна, пачуўшы званок, сама пайшла адчыняць дзверы, бо пакаёўка з кухарам былі на кухні. На парозе стаяла Клара Джеймс. Яна была бледная і напружаная, але трэба сказаць, што яна заўсёды была такая. Клара сказала, што хоча бачыць Альберта, і Пегі адказала, што, здаецца, ён у студыі. Клара ж паведаміла, што яго там няма, але гэта не важна. Калі Клара націснула кнопку ліфта, Пегі зачыніла дзверы, жадаючы пабыць адна, без каго б там не было, тым больш без Клары Джеймс. Праз 1,5 гадзіны з'явіўся Фрэд. Яны разам падняліся ў студыю і ўбачылі, што Альберт все-таки быў там, але ўжо мёртвы. Пасля выразнай выявы дня ў пакой прыйшла ноч, поўная загадак, але Вулф засяродзіў увагу толькі на тым, што было, на яго думку, істотным. Ужо 3-ю гадзіну ішла размова, і я пачаў 3-й блакнот. Вулф цалкам праігнараваў некаторыя моманты, якія трэба было высветліць. Напрыклад, ці была ў Альберта звычка пераходзіць дазволеныя межы в адносінах да яшчэ чыіх-небудзь дачок ці жонак. І калі так, то трэба было запісаць прозвішчы. З расказа Фрэда і Пегі я прыйшоў да высновы, што ў Альберта быў вольны погляд наконт чужых жонак. Але, відаць, гэта не цікавіла Вулфа. У канцы размовы ён зноў загаварыў пра рэвальвер і, не пачуўшы ад субяседнікаў нічога новага, зрабіўся хмуры і з'едлівы. Калі яны ў каторы ўжо раз паўтарылі тое самае, ён нарэшце са злосцю зірнуў у іх бок і спытаўся, хто з вас хлусіць. Здавалася, што гэта іх пакрыўдзіла. Так у вас нічога не атрымаецца, зорача сказаў Фрэд Уйплер. І ў нас таксама. Было б недарэчным, запярэчыла Пегі Міён, прыйсці сюды, даць вам чэк, вось гэты чэк і хлусіць. Ну ці не так? Значыць, вы недарэчныя, холадна адказаў Вулф, ён ткнуў пальцам у бок Пегі. Паслухайце, ва ўсё гэта можна было б паверыць, нічога з пачутага не здаецца неверагодным, акрамя адной рэчы. Хто паклаў рэвальвер на падлогу побач з целам? Калі вы абое першы раз зайшлі ў студыю, яго там не было. Вы абое гатовы прысягнуць, і я веру вам. Вы выйшлі са студыі, пайшлі ўніз. Вы, місіс Міён, паваліліся, ён аднёс вас у ваш пакой.
Вы были непритомны, так? Не, адказала Пегі, не адводзячы вачэй ад пільнага позірку Вулфа. Я могла б дайсці сама, але ён хацеў мяне аднесці на руках. Не сумняваюся, ён так і зрабіў. Вы засталіся ў сваім пакоі. Фред спусціўся на першы паверх, каб скласці спіс тых, каго можна было заподозрыць у забойстве, між іншым прадэманстраваўшы тым самым вартую захаплення прадбачлівасць. Вярнуўся, пазваніў у паліцыю, потым доктару, які прыйшоў адразу, бо жыве ў гэтым самым доме. Прайшло не болей 15 мінут паміж тым, як вы і містер Уіплер выйшлі са студыі, і тым, як туды зайшлі ён і доктар. У дзвярах, што вядуць са студыі ў агульны калідор, умацаваны замок, які аўтаматычна зашчоўкаецца, калі дзверы зачыняюцца, і дзверы гэтыя былі зачыненыя. Туды ніхто не мог зайсці на працягу тых 15 мінут. Вы кажаце, што ўсталі з ложка і пайшлі ў залу, што ніхто не змог бы прайсці тым шляхам, не заўважаны вамі. Пакаёўка і кухар былі на кухні, не ведаючы, што адбываецца ў доме. Такім чынам ніхто не заходзіў у студыю, і ніхто не клаў рэвальвера на падлогу. Ну, нехта гэта зрабіў, запярэчыў Фред. Мы не ведаем, у каго быў ключ, настойвала на сваім Пегі. Вы ўжо гэта гаварылі, перайшоў атаку Вульф. Нават калі ўсе мелі ключы, я гэтаму не веру, і ніхто гэтаму не паверыць. Ён перавёў позірк у мой бок. Арчі, вы паверыце? Такое можа быць толькі ў кіно, прызнаўся я. Бачыце, звярнуўся Вульф да Пегі і Фреда. Містер Гудвін не ставіцца да вас прыдузята, наадварот, ён гатовы за вас пайсці в агонь. Паглядзіце, ён не паспявае рабіць свае запісы, бо з замілаваннем сочыць, як вы пазіраеце адно на аднаго. Але ён згодны са мной, што вы хлусіце. Калі ніхто іншы не мог пакласці рэвальвер на падлогу, гэта зрабіў адзін з вас. Мне трэба гэта ведаць. Абставіны прымусілі вас гэта зрабіць, альбо вы палічылі, што яны вас вымушаюць. Вульф зірнуў на Фреда. Скажем, вы выцягнулі шуфлядку туалетнага століка, шукаючы нюхальную соль, а там рэвальвер. І па паху з дула зразумелі, што з яго нядаўна стралялі, а потым паклалі ў шуфлядку, як вы адразу сцямілі, каб выклікаць падазрэнне да яе. І што б вы зрабілі? Якраз тое, што вы і зрабілі на самай справе. Аднеслі рэвальвер наверх, паклалі каля цела, не сказаўшы аб гэтым ёй ні слова. Альбо лухта, рэзка перапыніў яго Фред. Абсалютная лухта. Вулф зірнуў у бок Пегі. Альбо рэвальвер у сваёй спальні знайшлі вы, пасля таго, як ён пайшоў уніз. Зразумела, вы... Гэта абсурдна, рашуча перабіла яго Пегі. Як рэвальвер мог з'явіцца ў маёй спальні, калі толькі я сама яго там не паклала? Мой муж быў жывы а палове 6:00. Я прыйшла дадому яшчэ раней і была толькі ў зале і ў спальні, пакуль у 7 гадзін не прыйшоў Фред. Так што калі вы толькі не лічыце, што добра, пагадзіўся Вулф. Добра, не ў спальні. Можа, ў іншым месцы. Я не змагу працягваць расследаванне, пакуль не дазнаюся пра гэтага ад некага з вас. Не мог жа рэвальвер, каб яго чорт узяў, пераляцець з аднаго месца на другое. Я прадбачу шмат хлусні ад іншых, урэшце ад аднаго з іх, але ад вас я хачу пачуць праўду. Вы яе пачулі, заявіў Фред. Не, я яе не пачуў. Тады, значыць, мы зайшлі ў тупік, сказаў Фред і падняўся. Ну што, Пегі? Яны глянулі адно на аднаго, і перад іх вачыма зноў прамільгнула ўсё, што адбылося. Калі падышла чарга да слоў у сцэнарыі «Цудоўна павінна быць заўсёды», Фред зноў сеў у крэсла. Вулф, не маючы для сябе ролі ў сцэнарыі спектакля, уварваўся туды без запрашэння. «Я лічу», — заважыў ён суха, «што ў выпадку тупіка всякая гульня спыняецца. Карацей кажучы, ўсё цяпер залежала ад мяне». Калі Вулф дэманстратыўна адмаўляўся ад гульні, нічога не магло яго зварушыць. Я ўстаў, узяў з яго стала той самы прыгожы чэк ружовага колеру, паклаў на свой стол, прыціснуў яго прэс-пап'е, сеў у крэсла і усміхнуўся, гледзячы на Вульфа. Дапусцім,
что правда на вашем боку, Вольф, заўважыў я, что сама по себе не з'яўляецца тым, что вы называете ападактычным. Калі-небудзь нам варта скласці спіс кліентаў, якія сядзелі вось тут і хлусілі нам. Але грошы плацілі добрыя, і я не настолькі затрымаўся б у запісах, каб не здолець нагнаць. Няўжо ўсё, што я зрабіў, было дарэмна? Наконт гэтых запісаў, цвёрда заўважыў Фред Уіплер, я хачу удакладніць адну рэч. Вулф глянуў у яго бок. Іх позіркі сустрэліся. «Мы прыйшлі сюды, — сказаў ён, — каб канфідэнцыяльна расказаць аб сваёй праблеме і прапанаваць вам яе вырашыць. Паколькі нас абвінавачваюць у хлусні, я засумняваўся, ці варта працягваць нашу размову. І толькі калі місіс Міён пажадае, я згодны весці гаворку далей. Але я кажу вам адкрыта, калі раструбіце тое, што мы расказалі, альбо паведаміце паліцыі ці каму-небудзь яшчэ, што згодна з нашымі словамі рэвальвера ў студыі, калі мы туды ўвайшлі не было, мы ад гэтых слов адмовімся, нягледзячы на ўсе вашы чортавы запісы. Мы будзем адмаўляць, не адступаючы ні на крок». Ён зірнуў на спадарожніцу. «Менавіта так, Пегі? Згодная?» «Ён не раскажа паліцыі», — упэўнена заявіла Пегі. «Ну, можа і не. А калі ён гэта зробіць, ты разам са мной адмовішся ад таго, што расказалі раней? Ці не так?» «Ну, зразумела», — паабяцала яна з такім выглядам, нібы ён папрасіў яе дапамагчы забіць грымучую змею. Вулф, сцяўшы вусны, назіраў за тым, што адбывалася. Відавочна ўлічваючы тое, што чэк, які ляжаў на маім стале, быў амаль што на шляху да банка, ён вырашыў дадаць прозвішчы субяседнікаў да спісу хлуслівых кліентаў і рухацца далей, маючы гэта на ўвазе. Зірнуўшы ў бок кліентаў шырока адкрытымі вачыма, ён прымусіў іх супакоіцца, потым зноў прыплюшчыў вочы і загаварыў. «Мы вырашым гэта разам з астатнімі праблемамі да таго, як прыйдзем да фінішу», — запэўніў ён субяседнікаў. «Вы, вядома, разумееце, што я зыходжу з вашай невінаватасці, але ў сваім жыцці я выказаў, відаць, 1000 памылковых меркаванняў, таму яны нічога не вартыя. У некага з вас ёсць думка наконт таго, хто забіў містера Міёна?» Пегі і Фред адмоўна пакруцілі галовамі. «У мяне ёсць», — буркнуў Вулф. Субяседнікі глянулі на яго шырока адкрытымі вачыма. «Гэта толькі меркаванне», — паківаў галавой Вулф. «Але яно мне падабаецца. Трэба будзе шмат папрацаваць, каб абгрунтаваць яго. Спачатку я павінен спаткацца з людзьмі, пра якіх мы гаварылі, з усімі 6, і я не хацеў бы з гэтым марудзіць, расцягваючы сустрэчы. Паколькі вы не хочаце, каб яны ведалі, што я займаюся справай аб забойстве, мы павінны пайсці на хітрасць. Місіс Міён, ваш муж пакінуў завяшчанне?» Пегі сцвярджальна кіўнула галавой. «Вы спадчыніца?» «Ага, я», — зажастыкулявала яна. «Мне не патрэбная спадчына, і я не хачу яе, але яна ваша. Атрымліваецца цудоўна. Часткай гэтай маёмасці з'яўляецца права на кампенсацыю, якую павінен выплаціць містер Джеймс за шкоду, нанесеную містеру Міёну у выніку гвалтоўных дзеянняў. Вы павінны заявіць аб сваіх правах на гэтую частку маёмасці. Усе тыя 6 чалавек, з якімі я хачу сустрэцца, нейкім чынам маюць дачыненне да гэтай справы. Я адразу ж паведамлю ім, накіраваўшы пісьмы сёння вечарам тэрміновай поштай, што дзейнічаю ад вашага імя у вырашэнні гэтай справы і што хацеў бы, каб яны прыйшлі ў маю кантору заўтра ўвечары». «Гэта немагчыма!» — усхвалявана закрычала Пегі. «У мяне нават і ў думках не было прапанаваць Джыфу выплаціць кампенсацыю». «К чорту!» — зароў, грукнуўшы кулаком па стале Вулф. «Гладкай вам дарогі, бывайце! Думаеце, што расследаванне справ аб забойствах — гэта вам гульня ў лялькі?
Спярша вы мне хлусіце, цяпер, бачыце, вам не хочацца трывожыць людзей, сярод якіх забойца. Арчі, выведзі іх за дзверы. Браба, прамармытаў я в адказ. Мне таксама ўсё гэта паспела надакучыць. Паспрабуйце пашукаць дапамогу ў арміі ўратавання, прапанаваў я, зыркнуўшы ў бок кандыдата ў кліенты. Яны сталыя спецыялісты па аказанні дапамогі тым, хто трапіў у непрыемнае становішча. Можете прихапіць з сабой блакноты ўсяго па 25 центаў за штуку. Запісы аддаём у якасці бясплатнага дадатку. Пегі і Фред пераглянуліся. Як я разумею, ён хоча сустрэцца з імі заўтра, пачаў саступаць Фред. Для гэтага яго павінна быць зачэпка, і трэба прызнаць, ён яе знайшоў, і вельмі ўдалую. Ты ім нічога не павінна, нікому з іх. Пегі здалася. Пасля высвятлення шэрагу дэталяў, самай важнай з якіх былі адрасы, місіс Міён і містер Уіплер пайшлі. Калі меркаваць па тым, як яны выходзілі за дзверы, і як мы іх прыспешвалі, зусім не сардэчна, можна было падумаць, што яны не кліенты, а хутчэй ахвяры. Але чэк заставаўся на стале. Калі вывеўшы іх за дзверы, я зайшоў у кабінет, то убачыў, што Вулф сядзіць, адкінуўшыся ў крэсле, заплюшчанымі вачыма, і хмурыцца, відаць, нечым незадаволены. Пацягнуўшыся і пазяхнуўшы, я сказаў бадзёрым голасам: «Здаецца, атрымаецца даволі цікава. Зрабіць выгляд, што справа датычыцца толькі жадання атрымаць кампенсацыю. Калі забойца знойдзецца сярод гасцей, паглядзім, колькі часу вы здолееце ўтойваць ад яго сваю здагадку. Іду ў заклад, ён заглыне кручок раней, чым прысяжны абвесціць свой прыгавор». «Змоўкні!» — рыкнуў Вулф. «Ідыёты! Ну, будьце міласэрнымі!» — пазапярэчыў я. «Ад закаханых нельга патрабаваць, каб яны думалі, таму яны і наймаюць кваліфікаваных мысліцеляў. Вы павінны радавацца і ганарыцца, што яны выбралі вас. Ну, склусілі раз, другі. Дык што з таго, калі яны закаханыя адно в аднаго? Калі я ўбачыў «Змоўкні!» — паўтарыў Вулф і расплюшчыў вочы. «Вазьмі блакнот. Пісьмы трэба адаслаць тэрмінова». Сустрэча, што адбылася ў панядзелак вечарам, доўжылася цэлых 3 гадзіны. І за ўвесь гэты час пра забойства не было сказана ні слова. Тым не меней, нельга сказаць, што яна была вясёлая. У пісьмах было выразна заяўлена, што Вулф, дзейнічаючы па даручэнні місіс Міён, хацеў бы даведацца, ці можна атрымаць ад Джыфарда Джеймса пэўную суму, не звяртаючыся да паслуг адвакатаў ці ў суд, і якая сума будзе вызначана. Вядома, адпаведны душэўны настрой быў у кожнага з прысутных. У самога Джыфарда Джеймса, у яго дачкі Клары, у яго адваката суддзі Генрыха Арнольда, у Адэлі Бослі з інфармацыйнай службы, у доктара Нікаласа Ллойда, тэхнічнага эксперта, і ў Руперта Гроува, імпрэсарыо Міёна. Такім чынам, усяго іх было 6 чалавек, якраз столькі, каб стварыць утульную атмасферу ў нашым вялікім кабінеце. Фрэда і Пегі не запрасілі. Вся троіца з боку Джеймсаў прыйшла разам і была настолькі пунктуальная, з'явіўшыся дакладна ў 9 гадзін, што мы з Вулфам не паспелі нават выпіць у кабінеце традыцыйны вячэрні кубак кавы. Мне так карцела іх убачыць, што я сам пайшоў адчыняць дзверы. Замест Фрыца, кухара і апекуна ўсёй хатняй гаспадаркі, які дапамагае ператварыць дні і гады жыцця Вулфа ў суцэльную радасць, амаль у той жа ступені, што і я. Больш за ўсё мяне ўразіла тое, што барытон першы пераступіў парог, пакінуўшы ззаду дачку і адваката. Шырокія плечы Джеймса, яго рост пад 1,90 м і фанаберыстая, як у пеўня хада, не былі для мяне нечаканымі. Здзівіў жа яго маладжавы выгляд, бо яму было, відаць, пад 50. Ён падаў мне свой капелюш з такім выглядам, быццам я быў народжаны толькі для таго, каб у панядзелак, 15 жніўня ўвечары, прыняць з яго рук гэты капелюш. На жаль, я выпусціў яго з рук.
Усё гэта кампенсавала Клара, скіраваўшы ў мой бок позірк сваіх вачэй. Адно гэта сведчыла, што яна была вельмі назіральная, бо звычайна ніхто не звяртае ўвагі на таго тыпа, што адчыняе дзверы. Яна ж убачыла, як я выпусціў з рук капелюш яе бацькі, глянула ў мой бок і не адводзіла вачэй практычна да таго часу, пакуль я не прачытаў іх наступнае. «Ты што маскіруешся? Ну, дык да сустрэчы». Гэта паспрыяла таму, што я пачаў ставіцца да яе прыязна, хоць і з некаторай асцярожнасцю. Яна была не толькі бледная і напружаная, гаварыла па імі ён. У яе вачах быў бляск незвычайны для дзяўчыны яе гадоў. Тым не менш я усміхнуўся, выказваючы тым самым удзячнасць за падараваны мне ўважлівы позірк. Тым часам адвакат-суддзя Генры Арнольд самастойна павесіў на вешалку свой капелюш. На працягу ўсяго дня я, зразумела, збіраў інфармацыю аб усіх запрошаных і такім чынам даведаўся, што ён меў тытул суддзя толькі таму, што аднойчы быў адным з гарадскіх суддзяў. І хоць гэта было даўно, тым не меней да яго звярталіся іменна так. Выгляд жа яго выклікаў расчараванне. Маленькі, нібыта абрублены карантыш, з лысай пляскатай галавой, на якую хацелася паставіць попельніцу, і з кароткім уціснутым носам. Унутраныя дадзеныя былі, відаць, больш дасканалыя, чым знешнія, бо сярод яго кліентаў было багата прадстаўнікоў найбольш уплывовых колаў з Брадвею. Я завёў прышэльцаў у кабінет, прадставіў іх Вульфу і паспрабаваў пасадзіць іх у жоўтыя крэслы. Але барытон адразу ж заўважыў, захапіў чырвонае скураное крэсла. У той час, калі я дапамагаў фрыцу вызначыць, што б яны хацелі выпіць, пачуўся званок, і я зноў пайшоў да дзвярэй. Гэта прыйшоў доктар Нікалас Ллойд. На ім не было капелюша, таму абышлося без адпаведнай працэдуры. У доктара быў прыгожы з глыбокім складкамі з маршчын твар і неспакойныя цёмныя вочы. Всё яго вобліку сведчыла пра тое, што ён доктар, хутчэй нават хірург, які на ўсе 100% адпавядае рэпутацыі спецыяліста высокага класа. Аб гэтым я даведаўся ў час збору інфармацыі. Калі доктар зайшоў у кабінет і ўбачыў стол з пачастункамі, вочы ў яго загарэліся, ён аказаўся самым актыўным спажыўцом віскі з мятнай вадою на працягу ўсяго вечара. Апошнія двое запрошаных прыйшлі разам. Прынамсі, яны аказаліся разам на ганку, калі я адчыніў дзверы. Скураное чырвонае крэсла я, напэўна, прапанаваў бы Адэлі Бослі, калі б на ім не рассеўся Джеймс. Яна паціснула мне руку і сказала, што ўжо даўно хацела пазнаёміцца з Арчі Гудвінам, але гэта быў звычайны этыкет супрацоўніка інфармацыйнай службы ў зносінах з грамадскасцю, і таму гэтыя словы не затрымаліся ў маёй галаве. Справа ў тым, што з-за свайго стала я звычайна мог бачыць твары прысутных толькі ў профіль, і толькі твары тых, хто сядзеў у чырвоным скураным крэсле, я бачыў цалкам. А гэты твар мне спадабаўся. Нельга сказаць, што Адэль Бослі была падобная на тых прыгажунь у часопісах, здымкі якіх клеяць на сценах. Да таго ж, калі Клара Джеймс толькі нарадзілася, Адэль была ўжо ў 5 ці нават 6 класе, але яе гладкая загарэлая скура, прыгожыя вусны і карычневыя вочы складалі выдатны антураж. Руперт Гроў не павітаўся за руку, і гэта мяне не засмуціла. Ён, можа, добра апекаваўся справамі Альберта Міёна, але, відаць, не вельмі клапаціўся пра свой выгляд. Мужчына можа быць мажным, і тым не меней можа захоўваць цэльны воблік, як, напрыклад, Фальстаф ці Ніра Вульф. Гэта ж стварэнне страціла ўсякае разуменне прапорцый. Ногі кароткія, а амаль уся астатняя частка тулава месцілася ў той яго трэці, што аказалася пасярэдзіне. Для таго, каб заставацца ветлівым, зазіраючы яму ў твар, даводзілася збірацца з духам. Менавіта гэтак я і зрабіў, бо мне трэба было скласці для сябе уяўленне пра ўсіх прысутных. Але я не заўважыў у Гроўве нічога вартага ўвагі, апрача праніклівых хітрых вачэй. Калі гэтыя двое селі ў крэслы і ім падалі пітво, Вульф пачаў размову. Ён папрасіў прабачэння за тое, што быў вымушаны патурбаваць іх у такую спёку, але сумленне і справядлівае рашэнне існуючай праблемы
можна знайсці толькі ў тым выпадку, калі ўсе асобы, якія маюць да яе дачынення, змогуць выказаць свае адносіны. У адказ прысутныя замармыталі, выказваючы самыя розныя пачуцці ад не вельмі ахвотнай згоды да гранічнай раздражнёнасці. Суддзя Арнольд паставіўся да сказанага варожа, заявіўшы, што ніякага пытання з юрыдычнага боку не існуе, бо Альберта Мюёна ўжо няма ў жывых. «Глупства», — рэзка адказаў яму Вулф. «Калі б гэта было так, вы, як адвакат, не парупіліся б сюды прыйсці. Во всякім разе, мэта сённяшняй сустрэчы заключаецца ў тым, каб гэтае пытанне не перарасло ў судовую справу. 4 з вас сёння пазванілі місіс Мюён, каб спытаць, ці сапраўды я дзейнічаю ад яе імя, і атрымалі станоўчы адказ. Па яе даручэнні я хачу назбіраць факты. Я магу таксама заявіць вам, ніякім чынам не замахваючыся на правы місіс Мюён, што яна пагодзіцца з маёй прапановай. Калі я прыйду да высновы, што ёй павінна быць выплачана вялікая сума, вы, зразумела, можаце гэта аспрэчыць. Але калі ўзнікне думка, што ў яе няма падстаў для іску, яна таксама пагодзіцца з ёю. Улічваючы такую адказнасць, я павінен мець перад сабой усе факты. Таму вы не суд, перабіў яго Арнольд. Так, сэр, я не суд. Калі вы хочаце, каб справу разглядаў суд, няхай будзе па-вашаму. Вулф перавёў позірк на іншых прысутных. Міс Бослі, вітала б кіраўніцтва тэатра знаёмства шырокай публікі вось з такой інфармацыяй? Доктор Ллойд, вы лічыце за лепшае, як эксперт, даваць паказанні ў судзе ў якасці сведкі, ці ўсё ж абгаварыць справу тут? Містер Грофт, як бы паставіўся да ўсяго гэтага ваш кліент, калі б быў жывы? Містер Джеймс, што вы думаеце наконт гэтага? Вас таксама не спакушае перспектыва публічнасці, ці не так? Асабліва таму, што ўсплыве імя вашай дачкі. Чаму яе імя павінна ўсплыць? Спытаў Джеймс сваім добра пастаўленым барытонам. У якасці доказу, адказаў збялелы Вулф. Такім чынам высветліцца, што якраз перад тым, як ударыць Мюёна, вы яму сказалі: «Слухай ты, вырадак, пакінь маю дачку ў спакоі». Я сунуў руку ў кішэню, бо прытрымліваюся правіла, пацверджанага вопытам. Кожны раз, калі сярод прысутных ёсць і можа быць забойца, зброя павінна быць пад рукой. Нягледзячы на тое, што яна захоўваецца ў глыбіні 3-й шуфляды майго стала, і таму, можна сказаць, заўсёды пад рукой, я па звычцы перакладаю яе ў кішэню перад прыходам гасцей. Якраз у гэтую кішэню я і сунуў руку, ведаючы запальчывасць Джеймса. Але ён застаўся сядзець у крэсле, толькі прамямліў: «Гэта хлусня». Гэтыя словы чулі 10 чалавек, прабурчаў Вулф. Уяўляеце, якая б пайшла пагалоска, калі б вы пад прысягай ад іх адмовіліся, а ўсе тыя 10 выкліканыя ў суд у якасці сведак заявілі б процілеглыя. Я лічу, што было б лепш абмеркаваць гэта са мной. «Аб чым вы хочаце даведацца?» – спытаў суддзя Арнольд. «Мне патрэбныя факты. Першы з іх ужо выклікаў спрэчкі. Калі я памыляюся, я павінен гэта ведаць дакладна. Містер Гроф, вы былі сведкам таго, як быў нанесены той славуты удар. Я дакладна пераказаў словы містера Джеймса?» «Так», – адказаў Гроф пісклявым голасам. «Вы чулі, як ён гэта гаварыў?» «Чуў». «Місіс Бослі, а вы?» Здавалася, што тая адчувае сябе няёмка. «Можа, было б лепш, калі ласка, вы адказваеце не пад прысягай, я проста збіраю факты. Апрача таго, мне толькі што заявілі, што я хлушу. Вы чулі, як ён гэта гаварыў?» «Так, я чула», – Адэль зірнула ў бок Джеймса. «Прабач, Джив». «Але гэта неправда», – ўскрыкнула Клара Джеймс. «Мы што, ўсе хлусім?» – накінуўся на яе Вульф. Я мог папярэдзіць Клару, калі яна падаравала той погляд у калідоры, каб была асцеражнейшая з Вульфам. Яна была не толькі вытанчаная маладая жанчына, мела не толькі незвычайны бляск у вачах, але ў дадатак худзенькая, і было відаць, што яе хударлявасць з'яўляецца вынікам абмежавання ў ежы, а Вульф зусім не мог трываць людзей, якія мала ядуць. Я з самага пачатку ведаў, што рана ці позна ён накінецца на яе.
Сябры, вы слухали старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Але гэта неправда, ўскрыкнула Клара Джеймс. Мы што, ўсе хлусім, накінуўся на яе Вульф. Але Клара перайшла ў контратаку. Я не маю на ўвазе гэта, сказала яна пагардліва. Навошта так хвалявацца? Я маю на ўвазе, што я схлусіла бацьку. Тое, што ён падумаў наконт мяне і Альберта, гэта неправда. Я просто выхвалялася перад ім, таму што, не мае значэння чаму. Во всякім разе тое, што я яму гаварыла, неправда. Я так і сказала яму ў той жа вечар. Які вечар? Калі мы вярнуліся дадому з вечарыны за кулісамі пасля спектакля «Рыгалет». Менавіта там мой бацька накаўціраў Альберта, як вы ведаеце, проста на сцэне. Калі мы вярнуліся дадому, я паведаміла, што ўсё тое, што я расказала яму пра нас з Альбертам, неправда. Калі ж вы хлусілі? У першым выпадку ці ў другім? Не адказвай на гэтае пытанне, моя дарагая, умяшаўся суддзя Арнольд, дзейнічаючы ў якасці адваката. Ён сурова глянуў на Вульфа. Гэта ўсё не мае дачынення да справы. Калі ласка, цікаўцеся фактамі, але фактамі, што маюць непасрэднае дачыненне. Тое, што міс Джеймс сказала бацьку, неістотна. Не, пакруціў галавой Вульф. Ён перавёў позірк справа налева, потым зноў направа. Відаць, я невыразна ўсё растлумачыў. Місіс Міён пажадала, каб я вырашыў для яе, ці ёсць яе падставы для прад'яўлення іску. І не толькі юрыдычныя, колькі маральныя. Калі высветліцца, што гвалтоўныя дзеянні містера Джеймса супраць містера Міёна мелі маральныя падставы, это будзе адзін з фактараў, які я ўлічу, прымаючы рашэнне. Вульф засяродзіў увагу на Клары. Мела маё пытанне дачынення да справы ці не, місіс Джеймс? Я згодны з тым, што яно было не вельмі далікатна, і таму выклікала ў адказ няшчырасць. Я здымаю гэтае пытанне. Паспрабуйце замест яго адказаць вось на такое. Ці намякалі вы бацьку да той вечарыны за кулісамі, што містер Міён спакусіў вас? Засмяялася Клара, смяялася яна звонка і прывабна. Што за цудоўная старасветская манера пытацца пра такое? Так, я намякнула, але гэта неправда. Але вы паверылі, містер Джеймс? Джиффорд увесь час гэты ледзь стрымліваўся, і я хацеў бы заўважыць, што цярпець такія навадныя пытанні ад незнаёмага пра дачку, відаць, было цяжка. Але зрэшты астатнія прысутныя не пачулі нічога новага, а ўсё гэта, як бы там не было сапраўды, мела дачыненне да справы. Ён прымусіў сябе гаварыць спакойна. Я не паверыў таму, што мне паведаміла дачка. Вульф ківнуў галавой. На гэтым можна спыніцца, сказаў ён з палёгкай. Я рады, што з гэтай часткай размовы скончана. Вульф спыніў позірк на Руперці Гроўве. Цяпер, містер Гроў, раскажыце мне пра гутарку, якая адбылася ў студыі містера Міёна за некалькі гадзін да яго смерці. Містер Руперт Тлушч, які сядзеў, схіліўшы галаву на бок, сустрэўся позіркам сваіх праніклівых чорных вачэй з позіркам Вулфа. «Яна адбылася з мэтай, — сказаў ён высокім голасам, — абмеркаваць патрабаванне Міёна аб кампенсацыі за нанесеную яму шкоду. Вы былі там?» «Зразумела, я там прысутнічаў. Я быў кансультантам і імпрэсарыём Міёна. Разам са мной былі міс Бослі, доктор Ллойд, містер Джеймс і суддзя Арнольд».
Хто наладзіў сустрэчу? Вы? Нейкім чынам так. Суддзя Арнольд прапанаваў, а я паведаміў пра гэта Міёну і пазваніў доктару Ллойду і міс Бослі. І што вы вырашылі? Нічога. Альбо нічога канкрэтнага. Узнікла пытанне наконт памеру нанесенай шкоды, паколькі Міён павінен быў хутка зноў заспяваць. Як паставіліся да гэтага вы? Ну, хіба я не гаварыў, што быў імпрэсарыо Міёна, сказаў ён, прыплюшчыўшы вочы. Ну, несумненна, але я маю на ўвазе, як паставіліся вы да самой кампенсацыі. На маю думку, трэба было неадкладна выплаціць папярэднюю суму $50 000. Нават калі б у Міёна і хутка аднавіўся голас, ён ужо паспеў за гэты час страціць столькі ж і нават болей. Было скасавана яго турнэ па паўднёвай Амерыцы, ён не змог зрабіць шмат запісаў па кантрактах. Гаворка нават і блізка не магла ісці пра $50 000, з варожасцю ў голасе ўступіў у размову суддзя Арнольд. Хоць сам ён быў карантыш, але з горлам у яго было ўсё ў парадку. Я прывёў лічбы. Ідзіце к чорту са сваімі лічбамі. Кожны можа... Калі ласка... Вульф пастукаў касцяшкамі пальцаў па стале. Як ставіўся да гэтага містер Міён? Ну, зразумела, таксама, як і я. Звяртаючыся да Вульфа, гроф адначасова са злосцю паглядзеў у бок Арнольда. Мы гэта папярэдне абмеркавалі. Ну, вядома. Вульф перавёў позірк улева. Што вы думаеце пра гэта, містер Джеймс? Лічу, влез у размову суддзя Арнольд, што я павінен гаварыць ад імя кліента. Вы згодны, Джиф? Давайце, прамармытаў барытон. Арнольд менавіта так і зрабіў. Ён прагаварыў амаль гадзіну з тых 3, на працягу якіх адбывалася размова. Мяне здзівіла, што Вульф не спыніў яго, і ўрэшце я прыйшоў да высновы, што ён даў магчымасць яму трашчаць толькі таму, каб яшчэ раз пацвердзіць свае даўнія адносіны да адвакатаў. Калі так, то гэта яму з поспехам удалося. Арнольд нічога не абмінуў. У яго было шмат чаго сказаць наконт дэлінквентаў з экскурсам у больш чым 200-гадовы гістарычны перыяд, робячы асаблівы націск на псіхічны стан дэлінквента. Другім фактарам, на якім ён падрабязна спыніўся, было паняцце непасрэднай матывіроўкі. Ён сапраўды пераканаўча разважаў наконт гэтай самай непасрэднай матывіроўкі, але ўсё гэта было настолькі складана, што ўрэшце я збіўся з логікі яго разважанняў. Тым не меней, часам ён меў рацыю. На адпаведным этапе разважанняў ён сказаў: «Ідэя папярэдняй кампенсацыі, як яе тут назвалі, была, безумоўна, недапушчальная. Нельга спадзявацца на тое, што нехта нават у выпадку прызнання абавязательства згодзіцца заплаціць па ім, перш чым будзе дасягнута згода наконт агульнай сумы выплаты ці дакладнага метаду яе падліку». У другім выпадку ён адзначыў: «Патрабаванне такой вялікай сумы можна, між іншым, з усёй падставай кваліфікаваць як шантаж. Ім было вядома, што калі абмеркаванне вышэйша названага дзеянне будзе перададзена ў суд, і калі мы паведамім, што штуршком для ўчынку майго кліента з'явілася веданне ім пра абняслаўленне яго дачкі, суд прысяжных наўрад ці вынес бы прыгавор аб выплаце кампенсацыі. Але ім таксама вядома, што мы не вельмі хацелі звяртацца па дапамогу ў суд». «Ну, ведаеце, запярэчыў Вульф, толькі думка. Дачка сцвярджае, што няправільна яго інфармавала. Мы б маглі даказаць гэта», настойваў Арнольд. Я здзіўлена зірнуў на Клару. Тое, што цяпер гаварылася, поўнасцю не супадала з храналагічным парадкам яе як хлуслівых, так і праўдзівых заяў. Але ні яна, ні яе бацька не звярталі ўвагі на сэнс сказанага, ці не хацелі зноў пачынаць пра гэта гаворку. Яшчэ на нейкім этапе свайго маналога Арнольд сказаў наступнае: «Нават калі ўчынак майго кліента быў дэліктны і была пастаноўлена абавязковасць выплаты кампенсацыі, сума не магла быць узгоднена да вызначэння аб'ёмы нанесенай шкоды. Мы прапанавалі, захоўваючы за сабой усе правы, $20 000 з мэтай поўнага ўрэгулявання справы і адмаўлення з іх боку ад усіх прэтэнзій.
Яны не згадзіліся з гэтай прапановай, запатрабавалі неадкладнай выплаты ў лік належнай сумы. Мы прынцыпова адмовіліся ад гэтага. Урэшце была дасягнута згода толькі в адным. Трэба прыкласці ўсе намаганні, каб вызначыць агульную суму нанесенай шкоды. Зразумела, менавіта з гэтай мэтаю там знаходзіўся доктор Ллойд. Яго спыталі наконт прагнозу, ён заявіў, што «Але навошта вам гэта чуць з чужых слоў? Ён тут прысутнічае, і вы можете атрымаць інфармацыю з першых рук. Калі вы будзеце так ласкавы, доктар», звярнуўся да доктара Ллойда Вульф, кіўнуўшы галавой у знак згоды з прапановай Арнольда Гроўна. «Божа мой», — падумаў я, — «вось вам яшчэ адзін эксперт». Але Ллойд злітаваўся над намі. Ён тлумачыў усё на нашым узроўні разумення праблемы і нават не думаў займаць на гэта гадзіну. Першым загаварыць ён прыклаўся да шклянкі, куды паспеў ужо разы 3 падліць віскі з мятнай вадою. Ад гэтага расправіліся некаторыя зморшчыны на яго прыгожым твары, а ў вачах часткова знікла трывога. «Пастараюся прыпомніць», — паволі сказаў ён. «Дакладна ўсё тое, што я ім паведаміў. Спачатку я кваліфікаваў траўму, атрыманую ад удару. Моцна пашкоджанымі аказаліся шытападобная залоза і шырпалападобныя храсткі з левага боку і ў меншай меры перстнепадобны храсток». Ён усміхнуўся. Усмешка была ганарлівая, але не пагардлівая. Я пачакаў 2 тыдні, праводзячы прызначанае лячэнне, спадзяючыся, што хірургічнае ўмяшанне не спатрэбіцца, але яно аказалася неабходным. Калі ў час аперацыі я дайшоў да пашкоджаных месцаў, то супакоіўся. Все было не так дрэнна, як я думаў. Аперацыя была проста, і ён надзіва хутка пачаў папраўляцца. Я б не вельмі рызыкнуў у той дзень, калі б запэўніў, што яго голас будзе такі, як і раней, праз 2, найболей праз 3 месяцы, але гартань — надзвычай далікатны інструмент, і такі голас, як у Мійона, уяўляе сабой адметную з'яву, таму я быў дастаткова асцярожны, толькі сказаў, што быў бы здзіўлены і расчараваны, калі б ён не паправіўся і не быў поўнасцю гатовы да адкрыцця наступнага опернага сезона, гэта значыць праз 7 месяцаў з таго дня. Я дадаў, што мае надзеі і спадзяванні былі фактычна яшчэ больш аптымістычнымі. Ллойд сціснуў вусны. Здаецца, гэта і ўсё, што я тады паведаміў, тым не меней я падтрымаў прапанову, каб мой прагноз быў пераправераны рэнтнерам. Відавочна, прагноз быў бы адным з галоўных фактараў пры вызначэнні сумы, якую належала заплаціць за шкоду, і я не хацеў браць на сябе ўсю адказнасць. «Рэнтнер? Гэта хто?» — спытаўся Вульф. «Доктар Абрахам Рэнтнер са шпіталя Гара Сінай», — адказаў Ллойд тоном, якім бы я адказаў на пытанне, хто такі Мікі Мантл. Я пазваніў Рэнтнеру і дамовіўся аб сустрэчы раніцай наступнага дня. Да, я пазваніў Рэнтнеру і дамовіўся аб сустрэчы раніцай наступнага дня. «Я настаяў на гэтым», — з важным выглядам сказаў Руперт Тлуш. «Міён меў права атрымаць кампенсацыю. Не калі-небудзь у аддаленым будучым, а там жа і адразу. Яны адмаўляліся плаціць, пакуль не будзе ўзгоднена агульная сума. І калі мы павінны былі вызначыць гэтую суму, я мусіў быць упэўнены на ўсе 100%, што яна будзе дастатковая. Не забывайце, што ў той дзень Міён не мог прапець ніводнай ноты. А спяваць піянісіма ён змог бы не раней, чым праз 2 месяцы», — пацвердзіў Ллойд, і я сказаў, што гэта як мінімум. «Здаецца, умяшаўся суддзя Арнольд, прагучаў намёк на тое, што мы былі супраць прапановы забяспечыць яшчэ адно прафесійнае заключэнне. Я вымушаны заявіць пратэст». «Вы былі супраць», — завещаў Груф. «Не», — раўкнуў Джиффорд Джеймс, — «мы проста...» Все трое уступілі ў спрэчку, кідаючыся адзін на аднаго са злоснымі выразамі на тварах. Раней мне здавалася, што яны павінны былі прыберагчы ўсю сваю энергію для высвятлення галоўнага пытання, ці падлягае выплаце місіс Мійон якая-небудзь сума, і калі так, то якая, але я памыліўся наконт гэтых жэўжыкаў.
Галоўным іх клопатам было пазбегнуць нават самай нязначнай рызыкі дасягнуць згоды хоць па якім-небудзь пытанні. Вулф цярпліва дазволіў ім рухацца ў жаданым для іх кірунку, гэта значыць нікуды, а потым запрасіў уступіць у размову яшчэ аднаго госця. «Міс Бослі», — звярнуўся ён да Адэлі, — «вы нічога пакуль не сказалі. На чым баку былі вы?» Адэль Бослі ўвесь час уважліва сачыла за тым, што адбывалася, папіваючы ром Колінс, ужо другую шклянку, і здавалася мне вельмі разумнай. Хоць была сярэдзіна жніўня, яна адна з усіх 6 была па-сапраўднаму загарэлая. Яе адносіны як інфармацыйнага агента з сонцам былі выдатныя. «Я не была ні на чыім баку, містер Вулф», — сказала яна, пакруціўшы галавой. «Мой інтарэс абмяжоўваўся інтарэсамі асацыяцыі Метраполітэн-оперы. Зразумела, мы хацелі урэгуляваць усё без скандалу. У мяне не было ніякай думкі на пытанні, што абмяркоўвалася». «І ніякай думкі вы не выказалі?» «Не. Я проста заклікала іх, калі гэта магчыма, паспрабаваць урэгуляваць праблему». «Шчыра, нічога не скажаш», — выпаліла Клара Джеймс. Было відаць, што яна кпіла. «Вы маглі б крыху дапамагчы бацьку, бо гэта ён уладкаваў вас на працу. Ці вы...» «Супакойцеся, Клара», — уладна спыніў яе Джеймс. Але тая не звярнула на яго ўвагі і працягвала. «Ці вы ўжо цалкам расплаціліся за гэта?» Суддзя Арнольд, здавалася, пакрыўдзіўся. Руперт тлушч захіхікаў. Доктор Ллойд глынуў віскі з вадой. Паколькі я пачынаў ужо ў нейкай ступені па-сяброўску ставіцца да Адэлі, то, вядома, спадзяваўся, што тая шпурне што-небудзь у гэту вытанчаную і бліскучую міс Джеймс, але яна абмежавалася зваротам да яе бацькі. «Няўжо ты не можаш справіцца з немаўлём, Джыф?» Потым, не чакаючы адказу, звярнулася да Вулфа. «Міс Джеймс схільная да фантазій. Тое, на што яна намякала, нідзе не зафіксавана. І нікім. Ва ўсякім разе яно не будзе зафіксавана сёння», — згодна кіўнуў Вулф. Ён скрывіў грымасу і сказаў, вяртаючыся да пытанняў, якія дарэчы ці недарэчы, я хацеў спытаць, калі скончылася гутарка? «Ну што ж, містер Джеймс і суддзя Арнольд пайшлі першыя, недзе а палове 5. Неўзабаве за імі пайшоў доктор Ллойд. Я пабыла яшчэ некалькі хвілін з Міёнам і містерам Гроувам, а потым таксама пайшла». «Куды вы пайшлі?» «У сваю кантору на Брадвеі. Колькі часу вы прабылі ў сваёй канторы?» Гэтае пытанне, здаецца, яе здзівіла. «Не ведаю. Зрэшты, так, канешне, я пайшла толькі пасля 7 гадзін, мне трэба было тое-сёе зрабіць, апрача таго я надрукавала на машынцы канфідэнцыяльны запіс гутаркі ў Міёна». «Вы сустракаліся з Міёнам яшчэ перад яго смерцю? Ці званілі?» «Сустракалася?» Яшчэ больш здзівілася Адэль. «Як я магла? Хіба вы не ведаеце, што яго знайшлі мёртвым у 7 гадзін? Значыць, да таго, як я выйшла з канторы. Вы тэлефанировали яму паміж паловай 5 і 7 гадзінамі?» «Не». Адэль выглядала збянтэжанай і крыху раззлаванай. Я раптам зразумеў, што Вулф неабдумана пачаў ступаць па тонкім лёдзе, набліжаючыся да забароненай тэмы забойства. «Я не ведаю, на што вы намякаеце», — дадала Адэль. «Я таксама», — запалам заўважыў суддзя Арнольд і працягваў саркастычнай усмешкай, «калі толькі гэта не неадольная звычка пытацца ў людзей, дзе тыя былі у той момант, калі адбылося забойства. Чаму тады не кіравацца гэтай звычкай у дачыненні да ўсіх нас?» «Якраз гэта я і збіраюся зараз зрабіць», — спакойна адказаў Вулф. «Я хацеў бы даведацца, чаму Міён надумаў скончыць самагубствам, бо ад гэтага залежыць прапанова, якую я павінен выказаць удаве. Наколькі я зразумеў, 2 ці 3 з вас паведамілі, што пад канец гутаркі ён быў ва ўзбуджаным, але не прыгнечаным стане. Я ведаю, што ён скончыў самагубствам. Паліцыю нельга збіць з панталыку ў такіх выпадках. Але чаму?» «У мяне наконт заявы аб яго стане ёсць сумненні», — пачала выказваць сваю думку Адэль. «Калі ведаеш, як спявак, асабліва такі вялікі, як Міён, сябе адчувае,
калі ён не можа выціснуць сябе хоць адну ноту, калі вымушаны гаварыць прыцішаным голасам ці нават шэптам, гэта жахліва. Ва всякім разе, яго ўчынкі заўсёды былі неспадзяваныя, уставіў слова Руперт Гроув. Я чуў, як он на рэпетыцыі праспяваў арыю як анёл, а потым расплакаўся, бо яму, бачыце, здалося, што канец быў змазаны. То ён, здавалася, быў на нябёсах, а праз хвіліну ўжо нібы зямлёй прысыпаны. Тым не меней, прабурчаў Вулф, усё тое, што было сказана Міёну, усё роўна кім, на працягу тых 2 гадзін перад самазабойствам, мае непасрэднае дачыненне да гэтага расследавання, мэта якога вызначыць маральную пазіцыю міссіс Міён. Я хачу ведаць, дзе вы, панове, былі ў той дзень адразу пасля заканчэння гутаркі і да 7 гадзін, і што вы рабілі ў гэты час. «Божа!» — усклікнуў суддзя Арнольд і ўзняў да неба рукі. «Ну што ж!» — сказаў ён, апусціўшы іх. «Час позні, як вам ужо сказала міс Бослі, я выйшаў са студыі Міёна разам са сваім кліентам. Мы пайшлі ў бар Чэрчыль, дзе выпілі і пагутарылі. Крыху пазней да нас далучылася міс Джеймс. Яна таксама заказала сабе пітво і прасидзела з намі даволі доўга, недзе з паўгадзіны. А потым пайшла. Мы з містером Джеймсом заставаліся разам да пачатку 8. Увесь гэты час ніхто з нас не сустракаўся з Міёнам і нікому гэтага не даручаў. Спадзяюся, гэта інфармацыя вычарпальная». «Дякую вам», — ветліва сказаў Вулф. «Вы, зразумела, пацвярджаеце тое, што было сказана, містер Джеймс?» «Так», — хмура адказаў барытон, «якая ўсё ж такі гэта бязглуздзіца». «Яна сапраўды пачынае гучаць менавіта так», — пагадзіўся Вулф. «Доктор Ллойд, ваша чарга, калі вы не супраць». Той паспеў ужо размякнуць, ён 4 разы падліваў сабе, не шкадуючы нашага лепшага віскі, і не быў супраць. «Ну што ж вы, калі ласка!» — ахвотна адгукнуўся ён. «Я абышоў з візітамі 5 пацыентаў, 2, што жылі на 5-й авеню, на поўнач ад цэнтра, аднаго ў раёне 60-х вуліц на ўсходняй частцы Манхэттана і 2 у бальніцы. Я прыйшоў дадому неўзабаве пасля 6 і толькі паспеў апрануцца пасля ванны, як пазваніў Фрэд Уіплер і паведаміў пра Міёна. Зразумела, я адразу пайшоў туды». «Вы не сустракаліся з Міёнам і не званілі яму?» «Не. А пасля таго, як скончылася гутарка, я больш не меў з ім ніякіх кантактаў. Можа, мне трэба было гэта зрабіць, але такая думка не прыйшла ў галаву. Я не псіхіятр, хоць і быў яго доктарам». «Ён быў імпульсіўны, ці не так?» «Так», — Ллойд сціснуў вусны. «Вядома, гэта не медыцынскі тэрмін». «Далёка не медыцынскі», — пагадзіўся Вулф. Ён перавёў пільны позірк сваіх вачэй на наступнага субяседніка. «Містер Гроув, мне не трэба пытацца ў вас, ці званілі вы Міёну, бо ўжо зафіксавана, што вы яму званілі. Прыблізна 5-й гадзіне». Руперт Лош зноў схіліў на бок галаву. Відаць, гэта была яго любімая поза ў час гутаркі. «Пасля 5 гадзін», — паправіў ён Вулфа. «Дакладней, у 15 минут на 6. «Адкуль вы пазванілі?» «З клуба Гарвард». «Нічога сабе», — падумаў я. «Колькі ж намаганняў трэба было яму прыкласці, каб трапіць у клуб Гарвард». «І што вы сказалі?» «Нічога асаблівага», — скрывіў вусны Гроув. «Ведаеце, гэта не ваша справа, але паколькі астатнія зрабілі вам такую ласку, то і я буду трымацца іх прыкладу. Раней я забыўся спытаць, ці гатовы ён пацвердзіць згоду пералічыць $1000 за адзін тавар, бо адпаведнаму агенству патрэбны быў дакладны адказ. Мы гаварылі менш 3 мінут. Спярша ён быў супраць, а потым згадзіўся, вось і ўсё». «Ці можна было па яго голасе зразумець, што з вамі размаўляе чалавек, які збіраецца скончыць самагубствам?» Не, ні ў якім разе. У яго быў сумны настрой, што і зразумела, бо ён не мог спяваць тады і не спадзяваўся аднавіць голас раней, чым праз 2 месяцы. А што вы рабілі пасля таго, як пагаварылі па тэлефоне з Міёнам?» «Я застаўся ў клубе. Заказаў вячэру, яшчэ не паспеў скончыць есць, як пачуў навіну пра тое, што Міён скончыў самагубствам. Так я не пакаштаваў заказаныя тады марожанае і каву. Ну што ж, гэта вельмі дрэнна.
Калі вы гаварылі з Міёнам па тэлефоне, ці спрабавалі вы яшчэ раз угаварыць яго не настойваць на іску супраць містера Джеймса? Гроў падняў галаву. «Што я спрабаваў?» – перапытаў ён. «Вы чулі, што я сказаў?» – груба адказаў Вулф. «Што тут дзіўнага? Зразумела, я атрымаў ад місіс Міён адпаведную інфармацыю, бо я вяду па яе просьбе расследавання. Спярша вы былі супраць таго, каб Міён патрабаваў выплату кампенсацыі і спрабавалі адгаварыць яго. Вы гаварылі, што пагалоска, якая разнясецца ў выніку ўсяго гэтага, наробіць шмат шкоды, і таму не варта гэтага рабіць. Ён жа патрабаваў, каб вы падтрымалі іск і паабяцаў скасаваць заключаны з вамі кантракт у тым выпадку, калі вы адмовіцеся. Ці не так, містер Гроув?» «Не, не так», – бліснуў сваімі чорнымі вачыма Гроф. «Зусім не так. Я толькі выказаў яму сваю думку. Калі ж было вырашана заявіць іск, я дзейнічаў адпаведна». Яго голас зрабіўся на цэлую актаву вышэй, хоць раней мне здавалася, што больш пісклявага голасу ўжо і быць не можа. «Я сапраўды дзейнічаў згодна з прынятым рашэннем». «Вось як», – сказаў Вульф, больш не спрачаючыся. «А што вы цяпер думаеце наконт іску місіс Міён?» «Я не думаю, што ён абгрунтаваны. Я не веру, што яна зможа атрымаць пэўную суму. На месцы Джеймса я не заплаціў ёй нават цэнта». «Яна вам не падабаецца, ці не так?» – кіўнуў галавой Вулф. «Калі гаварыць шчыра, дык не. І ніколі не падабалася. А што, я павінен яе любіць?» «Вядома, не. Асабліва, калі ўлічыць тое, што і вы ёй не падабаецеся». Вулф, адкінуўшыся назад, зручней усеўся ў крэсле. Я мог здагадацца па размяклых вуснах Вулфа, што наступнае пытанне, якое ўзнікне ў ходзе гутаркі, будзе якраз тое, што яго не цікавіла, і зразумеў, чаму, калі заўважыў, што ягоныя вочы спыніліся на Клары Джеймс. Магу ісці ў заклад, калі б ён ведаў, што давядзецца мець справу з такімі кліентамі, то ніколі б не згадзіўся на гэту работу. «Міс Джеймс, вы чулі, што тут гаварылася?» – спытаў ён бурчліва. «Мне было цікава», – з крыўдаю ў голасе загаварыла тая, нібыта скардзячыся. «Вы і далей не будзеце звяртаць ніякой увагі на мяне? Я таксама тут прысутнічаю. Ці не так?» «Так, я не забыўся пра вас». З тону яго голасу адчувалася, што яму хацелася адваротнага. «Пасля таго, як вы сустрэліся з бацькам і суддзёй Арнольдам у бары за пітвом, з якой мэтай яны накіравалі вас на сустрэчу з Міёном да яго ў студыю?» Арнольд і Джеймс адразу ж выказалі пратэст, зрабіўшы гэта гучна і адначасова. Вулф, не звяртаючы на іх увагі, чакаў адказу ад Клары, голас якой патануў у крыках яе спадарожнікаў. «Не мае ніякага дачынення», – пачуўся толькі канец яе адказу. «Я сама туды пайшла. Гэта была ваша ўласная ідэя? Цалкам. Часам так здараецца зусім незалежна ад нас. Дзеля чаго вы туды пайшлі?» «Ты не абавязана адказваць на гэтае пытанне, моя дарагая», – звярнуўся да яе Арнольд. Клара не звярнула на яго ўвагі. «Яны паведамілі мне аб тым, што адбылося ў час гутаркі, і я ледь не звар'яцела. На маю думку, гэта быў сапраўдны грабеж, але я не збіралася менавіта гэта казаць Альберту. Мне здавалася, што я здолею адгаварыць яго. І вы пайшлі, каб угаварыць яго адмовіцца дзеля мінулага. Ах, як удала вы умееце выбіраць словы!» – усклікнула Клара з задаволеным выглядам. «Уявіце дзяўчыну маіх гадоў, у якой ужо ёсць мінулае. Я рады, што вам спадабалася мая манера выказвацца, міс Джеймс». Было відаць, што ўнутры Вулфа ўсё кіпіць. «Як бы там ні было, вы пайшлі. На месцы былі ў 15 мінут на 7. Так, нешта каля гэтага. Вы бачыліся з Міёном?» «Не, чаму не? І яго там не было ўрэшце».
Сябры, вы слухали старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Вы бачыліся з Мільёнам? Не, чаму не? І яго там не было ўрэшце. Клара змоўкла. У яе вачах ужо не было таго бляску, які быў раней. Так, я думала тады, працягвала яна, я паднялася на 13 паверх і націснула кнопку званка на дзвярах студыі. Званок гучны. Ён гэта спецыяльна прадугледзеў, каб яго не заглушалі голас і гук піяніны у час рэпетыцыі, але я не магла пачуць яго з калідору. У дзверы таксама гукаізаляваныя. І націснуўшы кнопку некалькі разоў, я не была ўпэўненая, што званок празвінеў, і таму пастукала. Я люблю ўсё даводзіць да канца. А паколькі мне здавалася, што ён у студыі, я яшчэ некалькі разоў пазваніла, потым зняла чаравік і пастукала аб дзверы абцасам. Потым я пайшла ўніз і націснула кнопку званка на дзвярах кватэры. Гэта было сапраўднае глупства з майго боку, бо я ведала, з якой нянавісцю ставіцца да мяне місіс Мільён, але все-таки я гэта зрабіла. Місіс Мільён адчыніла дзверы і сказала, што, на яе думку, Альберт знаходзіцца паверхам вышэй у студыі. Я сказала, што яго там няма. Пасля гэтага яна з трэскам зачыніла дзверы проста перад самым маім носам. Я пайшла дадому, зрабіла сабе коктейль. Дарэчы, трэба прызнаць, у вас добрыя віскі, хоць я ні разу раней не чула такой назвы. Яна ўзняла і патрэсла шклянку, каб памяшаць лёд. Ёсць якія пытанні? Не, гыркнуў Вулф. Ён зірнуў на насценны гадзіннік, а потым абвёў позіркам твары прысутных. Я, безумоўна, паведамлю місіс Мільён, сказаў ён, звяртаючыся да іх, што вы не імкнуліся утойваць факты. А што яшчэ? Пацікавіўся Арнольд. Не ведаю. Паглядзім. Гэта ім не спадабалася. Не думаю, каб хто-небудзь змог вызначыць пытанне, па якім усе 6 змаглі б прыйсці да аднадушнай згоды, і ўсё ж Вулф здолеў акрэсліць яго некалькімі словамі. Ім трэба было ведаць канчатковае рашэнне, калі не яго, дык думку, ну, а калі і не яе, дык хоць бы намёк. Адель Бослі была сама упартасць. Руперт Тлушч выказаў сваё абурэнне віскам, а суддзя Арнольд ледзь стрымліваўся. Вулф па-ранейшаму валодаў сабой, але нарэшце ўстаў і пажадаў ім добрай ночы. Всё скончылася на такой ноце, што, адыходзячы, ніхто з іх не выціснуў сябе ніводнага слова ўдзячнасці за пачастункі. Нават Адель, эксперт па адносінах з грамадскасцю, ці доктар Ллойд, які фактычна адзін апаражніў бутэльку віскі. Зачыніўшы на ноч парадныя дзверы на засуку, я вярнуўся ў кабінет. На маё здзіўленне, Вулф усё яшчэ быў на нагах, стоячы каля кніжнай шафы і ўтаропіўшыся ў расстаўленыя на паліцах кнігі. «Не спіцца?» – спытаў я пачціва. «Хачу выпіць яшчэ бутэльку піва», – настойліва запатрабаваў, павярнуўшыся ў мой бок Вулф. «Вы, пэўна, звар'яцелі. І так 5 бутэлек уже выпілі пасля вячэры». Все гэта я гаварыў без асаблівых эмоцый, бо справа была звычайная. Ён сам вызначыў норму ў 5 бутэлек, якія выпіваў паміж вячэрай, і перад тым, як класціся спаць, звычайна прытрымліваўся гэтай колькасці.
Але калі з той ці іншай прычыны быў вельмі не ў гуморы, то лічыў за лепшае зняць сябе адказнасць, каб такім чынам мець магчымасць спагнаць злосць на мне. Але гэта была ўсяго толькі частка маіх службовых абавязкаў. «Нічога не атрымаецца», – цвёрда сказаў я. «Я палічыў 5. Што за справы такія? Вечар прабавілі, а забойцы ўсё няма?» «Яшчэ чаго», – сказаў сцяўшы вусны Вульф. «Справа не ў тым. Калі б толькі гэта мы маглі б завяршыць усё яшчэ да таго, як ляжам спаць. Справа ў гэтым чортавым рэвальверы з крылам». Ён пільна глянуў у мой бок прыжмуранымі вачыма, быццам падазраючы, што ў мяне таксама ёсць крылы. Я мог бы, вядома, не звярнуць на гэта ўвагі, але не, паўлічваючы той стан, у якім знаходзяцца нашы кліенты, это было б неразумна. Мы павінны гэта высветліць. Іншага выйсця няма. Шкада. Магу чым-небудзь дапамагчы? Можаш. Пазвані містеру Креймеру і зрабі гэта неадкладна, заўтра ж раніцай. Папрасі яго быць тут в 11 гадзін. Мае бровы палезлі ўгору ад здзіўлення, але ж яго цікавіць толькі забойствы. Павінен я паведаміць, што у нас ёсць якраз такая справа і хацелі б з ёю пазнаёміць. Не. Скажы, я гарантую, што патурбавацца варта. Вулф зрабіў крок наперад. Арчі. Так, сэр? У мяне быў цяжкі вечар, і я вып'ю яшчэ одну бутэльку. Не. Ні ў якім разе. У кабінет зайшоў Фрыц, і мы пачалі наводзіць парадак. Ужо за поўнач, да таго ж вы нам перашкаджаеце, кладзіцеся спаць. Адна не пашкодзіць, прамармытаў Фрыц. Бач ты, памагаты знайшоўся, сказаў я рэзка. Папярэджваю вас абодвух. У мяне ў кішэні рэвальвер. Ну што за людзі ў гэтым доме? На працягу 9 месяцаў містер Креймер, інспектор па справах аб забойствах, мужчына высокага росту, шырокі ў плячах, з валасамі кранутымі сівізной, выглядаў, можна сказаць, малайцом. Улетку ад спёкі яго твар так моцна чырванеў, што інспектор выглядаў крыху гратэскава. Яму было гэта вядома і непрыемна, і выніку з ім цяжэй мець справу ў жніўні, чым у студзені. Калі мне трэба будзе здзейнічаць забойства на Манхэттане, я спадзяюся, што гэта здарыцца зімой. У аўторак апоўдні ён сядзеў у чырвоным скураным крэсле і пазіраў на Вулфа без асаблівай сардэчнасці. Затрымаўшыся ў сувязі з іншай раней дамоўленай сустрэчы, ён не змог прыйсці ў 11 гадзін, калі Вулф звычайна заканчвае візіты да сваіх архідэй у аранжарэях на даху. У Вулфа таксама быў не вельмі радасны выгляд, а я з нецярпеннем чакаў пачатку прадстаўлення. Ды мне цікава было ўбачыць, як будзе выкручвацца Вулф, стараючыся выцягнуць з Креймера інфармацыю пра забойства, не прызнаючыся, аднак, што забойства здарылася, бо Креймера ні ў якім разе нельга было назваць прастаком. «Мне трэба пад'ехаць тут, у адно месца», – прабурчаў Креймер. «У мяне мала часу». Відавочна, гэта была непрыкрытая хлусня. Ён проста не мог пагадзіцца з думкай, што інспектор нью-йоркскага дэпартамента паліцыі мог вось так прыйсці з візітам да прыватнага дэтэктыва па запрашэнні, нават калі гэта быў Ніра Вулф, нават калі я паведаміў, што ў нас ёсць нешта сапраўды цікавае. «Ну, што тут у вас?» – працягваў бурчаць Креймер. «Што-небудзь звязанае з Дыкенсонам? Хто далучыў вас да гэтай справы?» «Не, дзякуй Богу, не гэта. Это датычыцца забойства Альберта Міёна». Я здзіўлена глянуў на Вулфа. Гэта было за межамі майго разумення. Ён адразу ж спусціў сабак, і якраз тады, калі, на маю думку, уся справа была ў тым, каб рабіць выгляд, што ніякіх сабак не магло быць. «Міён?» – перапыніў. Без усялякай цікавасці Креймер. «Это не з маіх. Хутка будзе ваш. Альберт Міён, вядомы оперны спявак. 4 месяцы назад, 19 красавіка, у яго ў студыі на Іст-Энд-авеню смерць ад кулі». «А, – кіўнуў галавой Креймер, – так, прыпамінаю. Але вы крыху выходзіце за межы. Гэта было самагубства, відавочнае і простае». «Не, гэта было наўмыснае забойства». Креймер
На некалькі імгненняў спыніў позірк на Вулфе, потым, не спяшаючыся, узяў з кішэні сігару, уважліва агледзеў яе і сунуў у рот. Праз момант выцягнуў яе адтуль. Я заўсёды ведаў, заўважыў ён, што, калі трэба знайсці затлум у галаве, то можна смела разлічваць на вас. Хто сказаў, што гэта забойства? Я прыйшоў да такой высновы. Ну, тады ўсё ясна. Сарказм Креймера заўсёды быў больш, чым трэба з'едлівы. А вы паклапаціліся, каб сабраць доказы? У мяне іх няма. Выдатна. Факты проста крычаць, што гэта было забойства. Креймер зноў засунуў сігару ў рот і выбухнуў. З якога часу вы пачалі гаварыць, чорт ведае, якімі рванымі сказамі? Працягвайце і гаварыце нармальна. Ну, сказаў крыху падумаўшы Вулф, справа крыху складаная. Вы, відаць, незнаёмыя з падрабязнасцямі, паколькі гэта адбылося ўжо даўно і было зарэгістравана як самазабойства. Я памятаю гэтую справу дастаткова добра. Як вы сказалі, ён быў вядомая асоба, так што працягвайце. Вулф адкінуўся ў крэсле і заплюшчыў вочы. Перапыняйце мяне, калі трэба. Учора вечарам у мяне тут на гутарцы было 6 чалавек. Ён пералічыў прозвішчы і паведаміў, што гэта былі за асобы. 5 з іх прысутнічалі на гутарцы ў студыі Міёна, якая закончылася за 2 гадзіны да таго, як яго знайшлі мёртвым. 6-я асоба, міс Джеймс, грукала ў дзверы студыі ў 15 минут на 7 і не пачула адказу, відаць таму, што Міён быў ужо мёртвы. Я прыйшоў да высновы, што Міён быў забіты толькі на падставе таго, што пачуў ад іх. Я не збіраюся паўтараць усё тое, што яны мне пераказалі, бо для гэтага спатрэбіцца занадта шмат часу. Адразу ж узнікне пытанне наконт акцэнтаў і розных інтэрпрэтацый. Да таго ж вы ўжо іх чулі. Учора ўвечары мяне тут не было, суха сказаў Креймер. Так, вас тут не было. Замест вас трэба было б сказаць паліцэйскі дэпартамент. Все гэта павінна быць падшыта ў дасье. Іх усіх дапытвалі тады. Калі гэта здарылася, яны расказалі кожны сваю гісторыю. Іх жа яны паведамілі і мне. Вы можаце іх там знайсці. Вы калі-небудзь чулі, каб я быў вымушаны браць свае словы назад? Я быў сведкам выпадкаў, калі мне хацелася запіхнуць іх назад у вашу глотку. Але вы ніколі гэтага не зрабілі. Вось яшчэ 3 словы, якія я не вазьму назад. Міён быў забіты. Я не скажу вам цяпер, як дайшоў да гэтыя высновы. Павывучайце вашы дасье. Креймер стараўся стрымліваць сябе. Мне не трэба вывучаць іх, заявіў ён. З адной дробнай дэталі, якім чынам ён скончыў жыццё. Вы хочаце сказаць, што націснуў на курок ён сам, але зрабіць гэта яго прымусілі? Не. На курок націснуў забойца. О, забойца, відаць, быў непросты. Паспрабуйце дамагчыся, каб ахвяра разявіла рот, запіхнуць туды дула рэвальвера і каб пры гэтым вас яшчэ не пакусалі. Можа, вы і прозвішча забойцы паведаміце? Я яшчэ не настолькі далёка зайшоў у сваім расследаванні, але непакоіць мяне не ваш контраргумент. Справа гэта вырашальная, тут ёсць нешта іншае. Вулф нахіліўся ўперад і загаварыў вельмі сур'ёзным тонам. Я б, вядома, мог самастойна завяршыць усю справу, перадаць вам дадзеныя пра забойцу і ўсе доказы, а потым лопаць крыламі і радасна кукарэкаць. Але, па-першае, у мяне не столькі амбіцыі, каб выстаўляць вас дурнямі, бо вы не такія, а па-другое, мне патрэбна ваша дапамога. Я не гатовы пакуль да таго, каб даказаць, што Міёна забілі. Я магу толькі запэўніваць, што гэта было менавіта так. Паўтараць, што мне не давядзецца забіраць свае словы назад, таксама, як і вам. Няўжо гэтага недастаткова, каб выклікаць вашу зацікаўленасць? Креймер перастаў смактаць сігару. Дарэчы, ён так і не запаліў яе. Вядома, так, адказаў ён хмурна. Так, каб яго чорт узяў, я зацікаўлены. Яшчэ адзін першастацейны сатлум галавы. Я вельмі ўсцешны тым, што вы шукаеце маёй дапамогі. Ну, як я магу дапамагчы?
Я хочу, каб вы затрымалі 2 чалавек як сведак, паказанні якіх маюць істотнае значэнне, дапыталі іх і выпусцілі пад заклад. А чаму 2? Чаму не ўсіх 6? Я папярэджваў чытача, яго сарказм быў з'едлівы, але, працягваў, незважаючы на кпіны Вулф, трэба выканаць адпаведныя ўмовы. Яны не павінны ведаць, што я тут замешаны. Яны нават не павінны ведаць, што я гаварыў з вамі. Арышты трэба здзейсніць сёння папалудні ці ў канцы дня, каб яны засталіся ў зняволенні всю ноч да таго часу, пакуль раніцай вырашыцца пытанне наконт закладу. Сума не павінна быць вялікая, бо сам заклад не мае асаблівага значэння. Допыт павінен быць дастаткова працяглы і суровы, а не такі, каб проста адмахнуцца. І чым меней яны паспяць, а лепш, каб наогул вочы не сплюшчылі, тым лепей. Вядома, для вас такія справы звыклыя. Так, мы ўвесь час гэта робім, сказаў Крэмер ранейшым тонам. Але калі мы просім выпісаць ордэр, пажадана мець дастаткова пераканаўчае абгрунтаванне. Мы б не хацелі тлумачыць гэта жаданнем аказаць паслугу Ніра Вулфу. Крывіць душой я не хачу. Для гэтых 2 дастатковае абгрунтаванне ёсць. Яны на самай справе сведкі, паказанні якіх маюць істотнае значэнне. Вы не сказалі іх прозвішчы, хто яны? Мужчына і жанчына, якія знайшлі труп. Містер Фрэдэрік Уіплер, музычны крытык, і місіс Міён, удава. На гэты раз я не здранцвеў ад здзіўлення, але спатрэбіліся дадатковыя намаганні, каб схамянуцца, бо такое здарылася, відаць, упершыню. Колькі разоў я быў сведкам таго, як Вулф заходзіў далёка, а ў некалькіх выпадках занадта далёка, каб вызваліць кліентаў ад арышту. Ён ставіўся да арыштаў як да невыноснай асабістай абразы. Але тут ён практычна прасіў прадстаўнікоў праваахоўных органаў засадзіць Фрэда і Пегі за краты. І гэта пасля таго, як я перадаў у банк выпісаны місіс Міён чэк на 5000. Вось як, сказаў Крэмер. Іх, сэр, пацвердзіў Вулф. Як вы ведаеце, ці можаце даведацца з дасье, ёсць шмат пра што іх спытаць. Містер Уіплер быў у Міёнаў у той дзень на званым абедзе разам з іншымі, а калі госці пайшлі, ён застаўся з місіс Міён. Пра што ішла размова? Што яны рабілі ў другой палове гэтага дня? Дзе яны былі? Чаму містер Уіплер вярнуўся ў кватэру Міёна ў 7 гадзін? Чаму яны з місіс Міён пайшлі наверх у студыю? Чаму, убачыўшы труп, містер Уіплер не паведаміў аб гэтым, што здарылася паліцыя, спусціўся на першы паверх, каб скласці са слоў швейцара і ліфцёра спіс наведвальнікаў? Незвычайныя паводзіны. Ці меў Міён звычку спаць пасля абеду? Ці спаў ён з адкрытым ротам? Вельмі вам абавязаны, сказаў Крэмер зусім неўдзячна. Проста цуд, як спрытна вы ўмееце задаваць пытанні. Але калі Міён нават і спаў з адкрытым ротам, я сумняваюся, што ён рабіў гэта стоячы. Куля, якая прабіла галаву, трапіла ў столь, наколькі я памятаю. Скажыце цяпер, спытаўся Крэмер, пляснуўшы далонямі па падлакотніках крэсла, хто ваш кліент? Не, з жалем у голасе сказаў Вулф, я не магу гэта адкрыць. Я так і думаў. Сапраўды, вы ніколі не адкрылі ніводнай дробязі. У вас няма доказаў, а калі яны ёсць, дык вы надзейна хаваеце іх у кішэні. Вы прыйшлі да высновы, якая вам падабаецца. Яна дапаможа кліенту, прозвішча якога вы адмаўляецеся паведаміць, але хочаце, каб я праверыў для вас гэтую выснову, арыштаваўшы 2 паважаных грамадзян і ўзяўшы іх у работу. Раней я быў сведкам вашага нахабства, але гэты раз вы паставілі рэкорд. Ну, я ж вам казаў, што буду вымушаны праглынуць свае словы, як і вы, калі вы бы нават праглынулі адну са сваіх архідэй, каб толькі атрымаць ганарар. Вось тут і пачаўся феерверк. Я шмат разоў сядзеў на сваім месцы, слухаючы лаянку паміж гэтымі 2 тыпамі, цешачыся кожнай хвілінай гэтага спектакля,
Але сённяшняе прадстаўленне рабілася настолькі драматычным, што я быў ужо не вельмі упэўнены наконт уцех. У 12:40 Крэмер быў на нагах, збіраючыся выходзіць. У 12:45 ён зноў сядзеў у чырвоным скураным крэсле, махаючы кулаком і злосна зыркаючы на субяседніка. У 12:45 Вулф сядзеў, адкінуўшыся ў крэсле, заплюшчыўшы вочы, і рабіў выгляд, што нічога не чуе. У 12:52 ён стукнуў кулаком аб стол і роўна ўвесь голас. У 13:10 всё скончылася. Крэмер згадзіўся з прапановай Вулфа і пайшоў. Ён выставіў умову спярша азнаёміцца з матэрыяламі па справе і пагутарыць з супрацоўнікамі, але гэта было неістотна, бо арышты трэба было адкласці на больш позні час і здзейсніваць толькі тады, як суддзі пойдуць дадому. Ён пагадзіўся з той умовай, што ахвяры не даведаюцца аб тым, што Вулф прыклаў да гэтай справы руку, таму можна было сказаць, што Крэмер саступіў, але на самай справе ён кіраваўся разумным сэнсам. Як бы Крэмер не стараўся праігнараваць тыя 3 словы Вулфа, якія не павінны былі брацца назад, а з уласнага вопыту ён ведаў, як рызыкоўна ігнараваць гэтага чортава Вулфа. Яны ўсё ж прадугледзелі дастатковыя меры, каб пазбегнуць непрыемных момантаў у выніку перагляду справы аб смерці Міёна, і в тым выпадку размова з парай, якая знайшла труп, уяўляла сабой не менш апраўданы шлях падступіцца да справы, чым які-небудзь іншы. Трэба заўважыць, што Крэмер папярхнуўся толькі адным — адмовай Вулфа паведаміць прозвішча кліента. Ідучы з Вулфам у сталовую, дзе нас чакаў абед, я заўважыў, звяртаючыся да яго шырокай спіны: у межах вялікага Нью-Йорка налічваецца ўжо 809 чалавек, якія б хацелі вас атруціць. Цяпер будзе 811. Вы не лічыце, што рана ці позна яны даведаюцца? Вядома, даведаюцца, згадзіўся ён, высоўваючы крэсла, каб сесці за стол, але занадта позна. Да канца дня і ўвечары, як нам было вядома, нічога не здарылася. Назаўтра раніцай, у 10:40, я сядзеў за сваім пісьмовым сталом у канторы, калі зазваніў тэлефон. Я ўзяў трубку і адказаў: «Кантора Ніра Вулфа, каля тэлефона Арчі Гудвін. Я хочу паговорить з містером Вулфом. Яго не будзе да 11 гадзін. Чым магу дапамагчы? Это неадкладная справа. З вами гаворыць Уэплер, Фредерик Уэплер. Я ў тэлефоннай будцы каля аптэкі на 9-й авеню непадалёк ад 20-й вуліцы. Разам са мной місіс Міён. Нас арыштавалі. Божа! З жахам у голасе ўсклікнуў я. За што? Каб дапытаць нас у сувязі са смерцю Міёна. У іх былі ордары на затрыманне сведак, якія могуць даць істотныя паказанні. Яны трымалі нас, і вось толькі што адпусцілі пад заклад. Я запрасіў адваката, каб уладкаваць справу наконт закладу, але не хачу, каб ён ведаў пра тое, што мы раіліся з Вулфам, і цяпер яго няма з намі. Нам трэба сустрэцца з Вулфам». «Ну, зразумела», — пагадзіўся я з запалам, «гэта абуральна. Зараз жа прыходзьце да нас. Пакуль вы прыедзеце, ён ужо вернецца з аранжэрэй. Хапайце таксі». «Мы не можам. Именно таму я і званю. За намі па пятах ідуць 2 сышчыкі, а нам не хацелася б, каб яны даведаліся пра сустрэчу з Вулфам. Як нам ад іх адвязацца?» Каб не марнаваць часу і сілы, варта было параіць ім ісці і не звяртаць увагі на хвасты, прышпіленыя афіцыяльнай паліцыяй. Але я падумаў, што мне лепш працягваць пачатую гульню. «Крый Бог!» — сказаў я з агідай у голасе. «Гэтыя лягавыя дзейнічаюць мне на нервы. Паслухайце, вы чуеце мяне? Так. Ідзіце да Федер Пейпер Компані, нумар 535, на 17-й вуліцы, на захад ад 5-й авеню. У канторы спытайцеся містера Сола Федера. Скажыце, што ваше прозвішча Монтгомері. Ён праводзіць вас па калідоры, што выходзіць на 18-ю вуліцу. Там, каля тратуара або ў другім радзе, будзе стаяць таксі з насокай на дзвярной ручцы. У машыне буду я. Не марнуючы часу, хуценька залазьце ў сярэдзіну. Зразумела? Думаю, што так. Было б добра, каб вы паўтарылі адрес.
Я паўтарыў і параіў ім пачакаць мінут 10, перш чым пайсці па указаным адрасе, каб я меў час дабрацца туды. Потым пазваніў Солу Федеру, каб даць адпаведныя ўказанні. Знайшоў Вулфа па ўнутраным тэлефоне, каб паведаміць аб тым, што адбываецца, і памчаўся да месца сустрэчы. Мне трэба было папрасіць Уіплера пачакаць 15-20 мінут, а не 10, бо я ледь-ледь паспеў на месца сустрэчы на 18-й вуліцы. Маё таксі толькі што спынілася, я высоўваў руку з машыны, каб прывязаць насоўку, калі яны выйшлі на тратуар. Я на всю шырыню адчыніў дзверцы, і Фред літаральна укінуў Пегі ў машыну, а сам нырнуў услед. «Водитель», — сказаў я суровым тоном, — «вы ведаеце, куды ехаць?» І мы рушылі наперад. Калі мы завярнулі на 10-ю авеню, я спытаўся, ці снедалі яны, і атрымаў сцвярджальны, але пазбаўлены ўсякага энтузіязму адказ. Трэба сказаць, што і самі яны выглядалі не надта бадзёра. Тонкі зялёны жакет Пегі, надзеты паверх карычневай сукенкі, пакамячыўся і быў не вельмі чысты, недагледжаным выглядаў і твар. Валасы Фреда, здавалася, з месяц не прычэсваліся, а яго трапічнага крою карычневы касцюм можна было б назваць па-рознаму, толькі не ахайным. Яны сядзелі, пабраўшыся за рукі, і амаль што хвілінны Фред папарочваўся назад і зазіраў у задняе акно. «Мы адарваліся, не хвалюйцеся», — запэўніў я яго. Я прыберагаў Сола Федера спецыяльна для такіх надзвычайных выпадкаў. Паездка доўжылася ўсяго 5 мінут. Калі я правёў іх у кабінет, Вулф быў ужо там і сядзеў за сталом у сваім вялікім, зробленым на заказ крэслі. Ён устаў, каб павітацца з увайшоўшымі, запрасіў іх сесці, спытаўся, ці добра яны паснедалі, сказаў, што вестка аб арышце непрыемна ўразіла яго. «Тут ёсць адна акалічнасць», — выпаліў, не паспеўшы сесці Фред. «Мы прыйшлі да вас на сустрэчу, каб канфідэнцыяльна параіцца, а праз 48 гадзін нас арыштоўваюць. Гэта што, чыстае супадзенне?» Вулф нарэшце зноў зручна уладкаваўся ў крэсле. «Гэта ніяк нам не дапаможа, містер Уіплер», — сказаў ён без всялякай крыўды. «Калі вы думаеце так, а не інакш, дык вам лепей пайсці куды-небудзь і астыць. Вы і місіс Міён мае кліенты. Намёк на тое, што я здольны дзейнічаць супраць інтарэсаў кліента, занадта дзіцячы, каб яго абмяркоўваць. Што хацела даведацца паліцыя?» Але Фреда такі адказ не задаволіў. «Вы недвудушны чалавек», — пагадзіўся ён, — «я гэта ведаю. Але як наконт Гудвіна? Ён таксама можа не быць двудушным чалавекам, але мог аказацца неасцярожным у размове з кім-небудзь. Арчі, гэта так?» — перавёў позірк у мой бок Вулф. «Не, сэр. Але я магу пачакаць з яго прабачэннямі. У іх была цяжкая ноч». Я зірнуў на Фреда. «Сядайце і супакойцеся. Калі б у мяне быў доўгі язык, я б і тыдня не пратрымаўся на гэтай рабоце». «Вельмі смешна», — не супакойваўся Фред. Ён сеў. «Місіс Міён згодная са мной, праўда, Пегі?» Пегі, якая сядзела ў чырвоным скураным крэсле, глянула ў яго бок, потым перавяла позірк на Вулфа. «Думаю, што я была згодная», — прызналася яна. «Так, я была згодная. Але цяпер, калі я тут бачу вас...» Яна абвяла рукою прысутных. «Забудзем пра гэта. Нам няма болей да каго ісці. Безумоўна, мы ведаем адвакатаў, але мы не хацелі б расказваць адвакату пра тое, што нам вядома, пра рэвальвер. Вам мы гэта ўжо расказалі. Але цяпер паліцыя пачала нешта падазраваць. Мы на волі, але адпусцілі нас пад заклад, і мы павінны нешта зрабіць».
Сябры, вы слухали старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. «Што вы даведаліся ў панядзелак вечарам?» – спытаўся Фрэд. «Вы ўхіліліся ад пытання, калі я пазваніў вам учора. Што яны сказалі?» «Ну, паведамілі факты», – адказаў Вулф. «Як вы чулі, па тэлефоне я дабіўся пэўных вынікаў. У мяне няма больш нічога дадаць цяпер. Але я хачу ведаць, я мушу ведаць, якога кірунку пачала трымацца паліцыя. Ці ведаюць яны, што вы расказалі мне пра рэвальвер?» Фрэд і Пегі адмоўна пакруцілі галовамі. «Тады ў мяне ёсць дастаткова падстав, каб прапанаваць вам адмовіцца ад намёку на тое, што мы з містерам Гудвінам здрадзілі вам. Пра што яны ў вас пыталіся?» Для адказу на гэтае пытанне спатрэбілася добрая паўгадзіны. Паліцэйскія не выпусцілі ніводнай дэталі агульнай карціны, бо яна і была ім вядомая. І, выконваючы ўказанні Крэймера быць асабліва ўважлівымі, не абмінулі ніводнай дробязі. Яны зусім не абмяжоўваліся ў сваіх пытаннях толькі днём смерці Міёна і асабліва цікавіліся пачуццямі і дзеяннямі Пегі і Фрэда на працягу некалькіх месяцаў перад здарэннем і пасля яго. Некалькі разоў я мусіў прыкусіць язык, бо мне карцела спытаць кліентаў, чаму яны не паслалі паліцэйскіх к чортавай матері, але на самай справе я ведаў чаму. Яны баяліся. Напалоханы чалавек непаўнацэнны. У канцы расказа пра перажытыя Пегі і Фрэдам выпрабаванні я пачаў спачуваць ім і нават адчуваць сябе крыху вінаватым за Вулфа. Але тут ён раптам нечакана вывеў мяне са стану спагадлівасці. «Арчі», — раптам звярнуўся ён да мяне, «выпішы чэк на $5000 на імя місіс Міён». Пегі і Фрэд здзіўлена ўтаропіліся ў Вулфа. Я ўстаў і пайшоў да сейфа. Яны папрасілі растлумачыць, у чым справа. Я спыніўся каля дзверцаў сейфа, каб выслухаць адказ. «Я адмаўляюся супрацоўнічаць з вамі», — коротка сказаў Вулф. «Я не выношу хлусні. У нядзелю я гаварыў, што адзін з вас альбо вы абое хлусіце, і вы ўпарта адмаўлялі гэта. Я пачаў расследаванне на падставе вашай хлусні і рабіў усё, што было ў маіх сілах. Але цяпер, калі паліцыя зацікавілася смерцю Міёна і непасрэдна вамі, я не хачу больш рызыкаваць. Я гатовы быць Дон Кіхотам, але толькі не дурнем. Скасоўваючы дамоўленасць з вамі, я павінен паведаміць, што маю намер неадкладна інфармаваць інспектара Крэймера аб усім, што вы мне расказалі. А таксама папярэдзіць вас, што мы з ім добра знаёмыя, і ён мне паверыць. У выпадку, калі паліцыя падступіцца да вас наступны раз, і вы будзеце настолькі дурныя, каб адхіляць мае паказанні, адзін Бог ведае, што здарыцца. Лепш за ўсё вам расказаць паліцыі ўсю праўду і папрасіць, каб яны працягвалі расследаванне, якое вы хацелі даручыць мне. Але я вымушаны папярэдзіць вас, што яны не дурні, і таксама зразумеюць, што вы хлусіце, урэшце адзін з вас. Арчі, што вы стаіце, разявіўшы рот? Вы атрымалі маё даручэнне, вазьміце чэкавую кніжку. Я адчыніў сейф. Ніхто з іх нават не пікнуў. Думаю, што занадта стаміліся, каб неяк рэагаваць. Падышоўшы зноў да стала, я ўбачыў, што яны сядзяць нерухома, гледзячы адно на аднаго. Калі я пачаў рабіць адпаведны запіс у чэкавай кніжцы, пачуўся голас Фрэда.
Вы не зробіце гэтага. Гэта неэтычна. Фу, фыркнуў Вулф. Вы наймаеце мяне, каб я вызваліў вас з бяды, хлусіце мне і зараз гаворыце аб этыцы. Між іншым, я дасягнуў значнага поспеху у панядзелак вечарам. Высветліў усё акрамя 2 дэталяў, і адна, чорт яе вазьмі, залежыць ад вас. Я павінен ведаць, хто паклаў рэвальвер каля трупа. Упэўнены, што гэта зрабіў адзін з вас, але вы гэта адмаўляеце. Таму я нічога не магу зрабіць і вельмі шкада, бо акрамя ўсяго ведаю, што ніводзін з вас не мае дачынення да смерці Міёна. Калі б... Што? Спытаўся Фред. Гэты раз яго рэакцыя была зусім нармальная. Вы ўпэўнены, што ніхто з нас не мае дачынення? Так. Фрэда быццам ветрам змяло з крэсла. Ён падышоў да стала Вулфа, абапёрся аб яго далонямі, нахіліўся і спытаўся сурова. Вы сапраўды так лічыце? Паглядзіце мне ў вочы. Расплюшчыце вочы і зірніце мне проста ў твар. Вы сапраўды так лічыце? Вядома, адказаў Вулф. Безумоўна, я так лічу. Фред яшчэ нейкі момант не зводзіў вачэй з Вулфа, потым выпрастаўся. Ну што ж, сказаў ён гэты раз спакойна. Рэвальвер на падлогу паклаў я. Адтуль, дзе сядзела Пэгі, пачуўся стогн. Жанчына вылецела з крэсла, кінулася да Фрэда, сціснула далонямі яго руку. «Фрэд! Не можа быць, Фрэд!» Маліла яна яго. Я нават не спадзяваўся на такую рэакцыю з яе боку, але, відаць, трэба было ўлічваць яе стомленасць. Фрэд пагладзіў далоні Пэгі і, вырашыўшы, што гэтага недастаткова, абняў яе. На нейкі момант яго ўвага была засяроджана на жанчыне. Нарэшце Фрэд павярнуўся тварам да Вулфа і загаварыў. Можа, я пашкадую аб гэтым, але ў такім разе і вы будзеце шкадаваць. Далі Бог, вы пашкадуеце. Ён сказаў гэта даволі ўпэўнена. Што ж, я сапраўды хлусіў. Я паклаў рэвальвер на падлогу. Цяпер усё ў вашых руках. Ён яшчэ мацней прыціснуў да грудзей другога нашага кліента. Вось так, Пэгі. Не гавары, што я павінен быў усё табе расказаць. Можа, і сапраўды я павінен быў гэта зрабіць, але я не мог. Всё будзе добра, дарагая. Вось пабачыш. «Сядайце!» — гневна сказаў Вулф. Праз хвіліну ён паўтарыў тое самае, але ўжо як загад. «Сядайце, каб вас чорт узяў!» Пэгі вызвалілася з абдымкаў Фрэда, пайшла да крэсла і знясілена апусцілася ў яго. Фрэд стаў побач, паклаўшы далонь на яе плячо. Пэгі паклала на яе сваю далонь. Іх вочы, у якіх бачыліся адначасова падазронасць, страх, выклік і надзея, былі скіраваныя на Вулфа. «Спадзяюся, — сказаў ён па-ранейшаму гневна, — што вы разумееце, як усё ёсць на самай справе. Не думайце, што зрабілі на мяне ўражанне. Я ведаю, што рэвальвер паклалі вы. Як мог нехта іншы зайсці ў студыю за тыя лічаныя мінуты? Праўда, якую вы мне паведамілі, будзе не толькі бескарысная, яна будзе нават небяспечная, калі я не пачую ад вас наступнай праўды. Паспрабуйце яшчэ раз схлусіць, і не варта нават гаварыць, што можа здарыцца. Я не здолею выратаваць вас. Дзе вы яго знайшлі?» «Не хвалюйцеся, — спакойна сказаў Фрэд. Вы ўжо выціснулі з мяне прызнанне, і цяпер я буду гаварыць адкрыта. Калі мы зайшлі ў студыю і ўбачылі труп, я звярнуў увагу на рэвальвер, які ляжаў там, дзе Міён заўсёды трымаў яго, на падстаўцы бюста Каруза. Місіс Міён не заўважыла рэвальвера, яна не глянула ў той бок. Я адвёў Пэгі ў яе спальню і пайшоў назад у студыю. Взяў рэвальвер за засцерагальнік, прынюхаўся і зразумеў, што з яго стралялі. Потым паклаў яго на падлогу побач з трупам, вярнуўся ў кватэру, выйшаў за дзверы і спусціўся на ліфце на першы паверх. Астатняе адбывалася так, як я вам паведаміў у нядзелю. «Вы, можа, былі закаханыя, — прабурчаў Вулф, — але вы недаацанілі яе інтэлект. Вы падумалі, што пасля забойства Міёна яе хапіла розуму пакласці рэвальвер туды, куды ён павінен быў вываліцца з рук Міёна?
Это не так, чорт бы вас пабраў. Лухта, менавіта так. Каго ж б яшчэ вы хацелі прыкрыць? Апрача таго, вы аказались б у непрыемным становішчы, калі б вам давялося пагадзіцца з ёю, што рэвальвера ў той момант, калі вы зайшлі ў студыю разам, не было. Вы б у такім разе заблыталіся. Вы не адважыліся паведаміць ёй аб сваім учынку таму, што падазравалі яе, асабліва калі, як вам здавалася, яна падазравала вас. Вы не маглі быць упэўненыя, ці сапраўды яна падазравала вас, альбо толькі «я ніколі не падазравала яго», цвёрда сказала Пегі. Ёй давялося прыкласці шмат намаганняў, каб голас загучаў цвёрда, і ёй гэта ўдалося. І ён ніколі не падазраваў мяне. Мы проста не былі ўпэўненыя да канца. А калі вы закаханыя і хочаце, каб каханне было трывалым, трэба быць упэўненым. Именно так, пагадзіўся Фред. Яны глядзелі адно на аднаго. Это было именно так. Ну, добра, я поверу вам, коротко сказал Вулф. Думаю, что вы сказали правду, мистер Уиплер. Я сцвярджаю, что сказал правду. Ну, здаецца, что так, кивнул головой Вулф. Мне добрый слых на правду. А теперь проводьте миссис Мейон додому. Мне трэба брацца за справу. Але перш трэба ўсё абдумаць. Як я і гаварыў, былі дзве дэталі, і з вашай дапамогай мы вырашылі пытанне аб адной з іх. Вы не можете дапамагчы мне з другой. Ідзіце дадому і падсілкуйцеся. Якая там ежа, сурова сказаў Фред. Мы хочам ведаць, што вы збіраецеся рабіць. Мне трэба пачысціць зубы, заявіла Пегі. Я азірнуў яе бок з захапленнем і любоўю. Вось гэткія выказванні жанчын менавіта ў такія моманты адна з прычын таго, чаму мне падабаецца быць у іх акружэнні. Ні ў аднаму мужчыну ў такіх абставінах не прыйшло па галаву, што яму трэба пачысціць зубы і тым болей заявіць пра гэта. Акрамя таго, дзякуючы гэтай заяве аказалася лягчэй пазбавіцца ад наведвальнікаў без грубасці. Фред паспрабаваў настойваць наконт свайго права ведаць будучую праграму і удзельнічаць у абмеркаванні перспектыў, але ўрэшце быў вымушаны пагадзіцца з мандатам, атрыманым Вулфам, згодна з якім, калі наймаеш эксперта, то адзінае права, што табе застаецца, звольніць яго. Гэта разам з жаданнем Пегі дабрацца да зубной шчоткі і абяцаннем Вулфа пастаянна трымаць іх у курсе спраў, дазволіла выправіць іх дадому без асаблівых цяжкасцей. Калі, правёўшы іх да дзвярэй, я вярнуўся ў кабінет, Вулф з пагрозлівым выглядам барабаніў ножом для рэзкі папер на прэс-пап'е. Хоць я сотні разоў яму гаварыў, што прэс-пап'е ад гэтага псуецца. Я ўзяў чэкавую кніжку і паклаў назад у сейф. У ёй я паспеў пазначыць толькі дзень, так што нічога там не сапсаваў. Да обеду засталося 20 минут, абвясціў я, крутануў крэсла і сеў у яго. Паспеем адолець і другую дэталь. У адказ маўчанне. Я вырашыў не далікатнічаць. Калі вы не супраць, спытаўся я ласкава, дазвольце даведацца, што гэта за другая дэталь. Зноў маўчанне. Але праз момант ён выпусціў з рук нож, адкінуўся ў крэсла і глыбока ўздыхнуў. Гэты пракляты рэвальвер, буркнуў ён. Як пасля падлогі ён аказаўся на бюсце. Хто перанёс яго? Я уважліва глянуў на Вулфа. Бог ты мой, паскардзіўся я, як цяжка вам дагадзіць. Толькі што вы арганізавалі арыш 2 кліентаў і вынюхалі, як рэвальвер, што ляжаў на бюсце, апынуўся на падлозе. Цяпер жа вам трэба перанесці яго з падлогі зноў на бюст? Ну, якога чорта вам гэта ўсё? Не зноў, а да таго. Да чаго? Да таго, як знайшлі труп. Вулф зірнуў у мой бок. Што вы думаеце пра гэта? Мужчына ці жанчына, неважна хто з іх, зайшоў у студыю і забіў Мейона так, каб узнікла цвёрдая думка, якая пацвярджала версію аб самагубстве. Ён альбо яна
спецыяльна задумалі здзейсніць гэта такім чынам, і ўсё гэта не так цяжка, як паддаецца традыцыйнай крыміналогіяй. Потым ім ці ёю рэвальвер быў пакладзены на падстаўку бюста ў 6 метрах ад трупа, а пасля гэтай асоба выйшла са студыі. Што вы думаеце наконт гэтага? Я не думаю, я ведаю. Все адбывалася іначай, калі раптам ён не з'ехаў з глузду, націснуўшы на курок, што здаецца малаверагодным. Менавіта так. Забойца задумаў зрабіць так, каб усё выглядала на самазабойства. Ён паклаў рэвальвер на падлогу каля забітага, тут усё ясна. Але містер Уіплер знайшоў яго на бюсце. Хто ўзяў рэвальвер з падлогі і паклаў на бюст, а таксама калі і чаму? Так, паскроб я нос. Гэтае пытанне сапраўды не будзе даваць спакою. Нельга не прызнаць, што яно важнае і істотнае, але якога чорта вы дазволілі, каб яно ўзнікала? Чаму тады не паставіць гэтае пытанне цяпер? Трэба яго ці яе прыціснуць да сцяны, прад'явіць абвінавачванне і перадаць справу ў суд. Паліцэйскія засведчаць, што рэвальвер быў там, на падлозе, і гэта цалкам задаволіць суд прысяжных, бо ўсё падладжана пад самагубства. Прыгавор пры ўмове, што ўдасца злучыць такія рэчы, як прычына і магчымасць, будзе віноўныя, махнуў я рукой. І навошта ўздымаць усю гэтую справу наконт няўрымслівасці рэвальвера? Дзеля кліентаў, прабурчаў Вулф. Я павінен адрабіць свой ганарар. Яны хочуць пазбавіць свае думкі ад падазронасці, бо ведаюць, што калі зайшлі ў студыю, рэвальвера на падлозе не было. Што ж датычыцца суда прысяжных, то я не магу дапусціць, каб ён падумаў, што рэвальвер заставаўся на падлозе там, дзе пакінуў яго забойца. Даведаўшыся, дзякуючы містеру Уіплеру, як рэвальвер апынуўся пасля бюста на падлозе, я павінен цяпер прасачыць яго першапачатковы шлях з падлогі на бюст. Вы разумееце, што я маю на ўвазе? Надзвычай ясна, сказаў я і нават свіснуў для большай пераканаўчасці. Але як, каб мяне чорт узяў, вы збіраецеся да ўсяго гэтага падступіцца? Эх, я толькі на пачатку шляху. Вулф выпрастаўся ў крэсле. Але трэба, каб і свая галава адпачыла перад абедам. Падайце мне, калі ласка, каталог архідэй містера Шэнкса. На гэтым наша размова скончылася, а калі Вулф садзіцца за стол есці, справам не застаецца месца не толькі ў размове, але і ў самой абстаноўцы. Пасля абеду ён зноў пайшоў у кабінет і зручна ўладкаваўся ў крэсле. Нейкі час ён проста сядзеў, а потым пачаў варушыць вуснамі, і я здагадаўся, што ён нешта старанна абдумвае. Зусім не уяўляючы, як ён мяркуе вырашыць праблему пералёту рэвальвера з падлогі на бюст, я хацеў даведацца, колькі на гэта спатрэбіцца часу, і ці не звернецца Вульф да паслуг Крэймера, каб арыштаваць яшчэ каго-небудзь, і калі так, то каго? Я часта назіраў, як ён сядзіць вось так шмат гадзін запар, але гэты раз патрэбілася ўсяго 20 мінут. Не было яшчэ і 3 гадзін, як ён прабурчаў маё імя і расплюшчыў вочы. Арчы. Так, сэр? Я не магу гэта зрабіць, давядзецца заняцца табе. Вы маеце на ўвазе тую самую праблему? Прабачце, я заняты. Я маю на ўвазе адну справу. Вулф скорчыў кіслую міну. Я не хачу мець справы з той самай дзяўчынай. Это можа аказацца цяжкім выпрабаваннем, і я ўсё сапсую. Справа якраз па вас. Возьмите свой блокнот, я прадыктую один документ, а потым мы яго абмяркуем. Так, сэр, я б не сказаў, што мисс Бослі можна назваць дзяўчынай. Да не мисс Бослі, мисс Джеймс. Адгукнуўся я і ўзяў блокнот. 15 минут на 5, калі Вулф пайшоў наверх на традыцыйнае пасляабедзенае спатканне з архідэямі, я сядзеў за сталом, утаропіўшыся ў тэлефон з такім пачуццём, якое, на маю думку, узнікае у Роджера Мэрыса, калі той б'е наводмаш. Толькі што я пазваніў Клары Джеймс, каб запрасіць яе праехацца разам у маім аўтамабілі з адкрытым верхам, і тая ткнула мяне носам у гразь. Вы не падумайце, што я самавлюблёны,
звыш усякай меры, даволі ўпэўнена мог бы ісці ў заклад, выстаўляючы амаль 1000 ачкоў наперад у спрэчках наконт згоды дамачак на спатканне, бо ніколі не заводжу аб гэтым нават размовы, калі ўсе абставіны пераканаўча не сведчаць аб тым, што запрашэнне будзе прынята. Але ў выніку я прывык чуць толькі сцвярджальны адказ, і таму яе катэгарычная адмова была нечаканым ударам. Распрацаваўшы 3 планы і забракаваўшы іх, я спыніўся нарэшце на 4-м і зноў набраў нумар Клары. У трубцы, як і раней, пачуўся яе голас. Даведаўшыся, хто ёй звоніць, Клара адразу ж загаварыла: «Я ж вам сказала, што запрошаны на коктейль. Калі ласка, не... Чакайце!» Рэзка спыніў я Клару. «Я зрабіў памылку. Хацеў быць добрым. Думаў запрасіць вас падыхаць свежым паветрам, а потым ужо паведаміць кепскую навіну. Я... Якую кепскую навіну? Адна жанчына толькі што паведаміла нам з містерам Вулфам, што апрача яе яшчэ 5, а можа нават і болей асоб ведаюць, што ў вас быў ключ ад дзвярэй студыі Альберта Міёна». Маўчанне. Часам цішыня выводзіць сябе. Але цяпер іншы выпадак. Нарэшце яна зноў загаварыла, цяпер зусім па-іншаму. «Гэта недарэчная хлусня. Хто вам гэта сказаў?» «Ну, я не памятаю і не хачу пра гэта гаварыць па тэлефоне. Толькі 2 дэталі. Па-першае, калі гэта так, навошта вы грукалі ў дзверы 10 мінут, спробуючы зайсці ў студыю, калі ён ляжаў там ужо мёртвы? Вы ж мелі ключ. Нават радавы паліцэйскі паставіўся бы да такіх заяў скептычна. Па-другое, сустрэнемся ў бары Чэрчыль роўна ў 5 гадзін і ўсё абгаворым. Згода? Але гэта так, вы настолькі перастаньце, все это дарэмна. Згода?» Зноў маўчанне. Не такое доўгае, а потым «Добра». І на другім канцы кінулі трубку. Я ніколі не вымушаю жанчыну чакаць, і ў мяне не было аніякіх прычын рабіць выключэнне менавіта для гэтай жанчыны, таму я быў у бары Чэрчыль на 8 мінут раней вызначанага часу. Бар быў прасторны, з кандыцыянерамі, зручны з усіх бакоў, і нават цяпер у сярэдзіне жніўня аб яго зручнасці сведчыла амаль роўная колькасць сярод наведвальнікаў мужчын і жанчын. Я пайшоў у сярэдзіну залы, азіраючыся па баках, але нават не спадзяючыся, што Клара ўжо тут, і вельмі здзівіўся, калі пачуў, як нехта мяне паклікаў, і ўбачыў яе ў адной з кабін. Вядома, бар быў блізка ад яе дому, і ўсё ж яна не марнавала часу. Клара заказала сабе ўжо пітво і амаль што асушыла шклянку. Я падсеў да яе століка, і адразу ж побач з'явіўся афіцыант. «Што вам?» — спытаў я Клару. «Віскі з лёдам». Я загадаў афіцыанту прынесці 2 порцыі. Клара нахілілася ўперад і замалаціла языком, не пераводзячы дыху. «Паслухайце, гэта абсалютнае глупства. Скажыце толькі, хто вам такое нагаварыў, бо гэта абсалютная лухта». Хвіліну. Перапыніў яе хутчэй позіркам, чым словамі. Яна бліснула вачыма і змоўкла. «Пачынаць трэба не з гэтага, бо інакш у нас нічога не атрымаецца». Я ўзяў з кішэні аркуш паперы і разгарнуў перад ёю. Гэта была акуратна надрукаваная копія дакумента, які дыктаваў мне Вулф. «Хутчэй і прасцей для вас будзе спачатку прачытаць вось гэта, бо толькі так даведаецеся, у чым справа». Я не даў ёй у рукі паперу, чытач можа разам з Кларай прачытаць яе змест. Дакумент быў пазначаны тым жа днём. Я, Клара Джеймс, гэтым сведчу, што ва ўторак 19 красавіка я зайшла ў жылы дом нумар 620 на Іст-Энд-авеню горада Нью-Йорка у ці прыблізна ў 6:15 вечара, паднялася на ліфце на 13-й паверх. Я пазваніла ў студыю Альберта Міёна. Да дзвярэй студыі ніхто не падышоў, і ніякіх гукаў адтуль не пачулася. Дзверы не былі зачыненыя наглуха. Яны не былі прыадчыненыя, але і на засаўку, ці ключаны таксама былі не замкнёныя. Пазваніўшы яшчэ раз і не пачуўшы адказу, я адчыніла дзверы і зайшла ў студыю. Альберт Міён ляжаў на падлозе каля піяніна. Ён быў мёртвы. У верхняй частцы галавы была дзірка. Безумоўна, ён быў мёртвы. У мяне закруцілася галава, і я мусіла сесці на падлогу і апусціць галаву, каб не страціць прытомнасці. Я не дакранулася да трупа. На падлозе, непадалёк ад містера Міёна, ляжаў рэвальвер. Я ўзяла яго ў рукі.
Здаецца, я праседзела на падлозе каля 5 мінут, але, можа, крыху болей ці меней. Калі паднялася на ногі і пайшла да дзвярэй, зразумела, што ўсё яшчэ трымаю ў руцэ рэвальвер. Я паклала яго на падстаўку бюста Каруза. Пасля я сцяміла, што мне не трэба было гэтага рабіць, але ў той час я была настолькі ўражана і збянтэжана, што не разумела, што раблю. Я выйшла са студыі, зачыніла за сабой дзверы, пайшла па агульнай лесвіцы ўніз на 12-й паверх і пазваніла ў кватэру Мільёнаў. Я збіралася расказаць пра ўсё місіс Мільён, але калі тая з'явілася на парозе, я не здолела выціснуць з сябе ніводнага слова пра здарэнне. Я не змагла сказаць ёй, што яе муж ляжыць там у студыі мёртвы. Пасля я шкадавала аб гэтым, але цяпер не бачу прычыны, каб шкадаваць ці прасіць прабачэння. Я проста не магла выціснуць з сябе ніводнага слова. Я сказала, што хачу бачыць яе мужа, што званіла ў студыю, але ніхто не адазваўся. Потым я выклікала ліфт, выйшла на вуліцу і пайшла дадому. Не здолеўшы расказаць аб здарэнні місіс Мільён, я нікому іншаму аб гэтым не паведаміла. Я прасказала пра гэта бацьку, але яго не было дома. Я вырашыла дачакацца яго прыходу і паведаміць пра здарэнне, але раней пазваніў знаёмы і сказаў, што Мільён скончыў самагубствам, таму я вырашыла нікому не гаварыць, нават бацьку, што была ў студыі. А сказаць, што званіла і стукала ў дзверы, але не пачула адказу. Я думаю, што гэта не мае асаблівага значэння, але мне растлумачылі, што гэта важна, таму я дакладна паведамляю, як усё гэта здарылася. Калі Клара скончыла чытаць, падышоў афіцыант з пітвом, і яна прыціснула паперу да грудзей, нібыта хавала карты, гуляючы ў покер. Трымаючы дакумент левай рукой, правай взяла шклянку і прагла глынула віскі. Каб падтрымаць кампанію, я таксама адпіў са сваёй шклянкі. «Адна хлусня», — сказала яна з абурэннем. «Ну, вядома», — сказаў я. «У мяне добры слых, таму гаварыце цішэй. Містер Вулф шчыра хоча даць вам шанс, і ва всякім разе прыйшлось бы пазмагацца, каб прымусіць вас падпісаць дакумент, калі б у ім была напісана ўся праўда. Нам даволі добра вядома, што дзверы студыі былі замкнёныя, і вы адамкнулі іх ключом. А таксама тое... Не, паслухайце адну хвіліну, што вы наўмысна ўзялі рэвальвер з падлогі і паклалі на бюст. Вы падумалі, што місіс Мільён забіла яго, і паклалі рэвальвер на падлогу, каб усё было падобна на самазабойства, і вы вырашылі парушыць яе план. Вы не маглі... «Дзе вы былі ў той час?» — спыталася Клара з пагардай. «Хаваліся за канапай?» «Глупства. Калі у вас не было ключа, чаму вы скасавалі свае планы наконт коктейлю, каб сустрэцца са мной, пачуўшы пра тое, што я паведаміў вам па тэлефоне? Што ж датычыцца рэвальвера, калі б вы нават цэлы год над гэтым думалі, нічога больш дурнейшага не прыдумалі? Хто б паверыў, што нехта стрэліў у яго, імітуючы самазабойства, а потым аказаўся настолькі дурным, што паклаў рэвальвер на бюст? Трэба быць занадта абмежаваным, каб паверыць. Я кажу гэта шчыра, але вы вось паверылі». Клара была вельмі занятая сваімі думкамі, каб абурыцца тым, што яе назвалі абмежаванай. Яна спахмурнела, ад чаго белы гладкі лоб зморшчыўся, а ў вачах знік бляск. «Во всякім разе, — запярэчыла яна, — тое, што тут напісана, не толькі хлусня, ўсё гэта проста немагчыма. Рэвальвер знайшлі на падлозе каля трупа, таму гэта не можа быць праўдай». «Так, — ухмыльнуўся я ў адказ, — тое, што напісана ў паперы, відаць, вас шакіравала. Калі вы асабіста паклалі рэвальвер на бюст, як тады магло здарыцца, што яго знайшлі на падлозе? Відавочна, нехта паклаў яго назад. Думаю, вы вырашылі, што гэта таксама зрабіла місіс Мільён, і, відаць, вам цяжка было трымаць язык за зубамі, але вы мусілі маўчаць. А цяпер сітуацыя крыху іншая. Містер Вулф ведае, хто паклаў рэвальвер на падлогу і мае адпаведныя доказы. Больш таго, ён ведае, што Мільёна забілі, і таксама можа гэта даказаць. Адзінае, што яго стрымлівае, гэта ўсяго толькі адна дэталь. Неабходнасць вызначыць, як рэвальвер трапіў з падлогі на бюст. Я дастаў з кішэні аўтаручку. Падпішыце паперу. Я засведчу подпіс, і з вамі ўсё будзе ў парадку.
Сябры, вы слухали старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Для слухачоў старэйшых за 16 гадоў. Радыёбібліятэка. Шаноўныя слухачы, прапануем вашай увазе апошнія старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага. Подпишите паперу. Я засведчу подпіс, і з вами все будзе ў парадку. Вы маеце на ўвазе падпісаць вось гэта? Пагардліва ўсклікнула Клара. Я не настолькі дурная. Я выбраў момант, калі ў наш бок зірнуў афіцыант, загадаў падліць віскі, а потым за кампанію асушыць сваю шклянку. Я сустрэўся з пільным позіркам Клары, які адпавядаў яе пахмурнаму настрою. «Послухай, сінявочка», — звярнуўся я да яе памяркоўна, «я не засовываю табе пад пазногці іголак. Я не паўтараю, што мы можам даказаць, што ты заходзіла ў студыю, бо ў цябе быў ключ, ці дзверы былі не замкнёныя. Это не істотна. І перанесла рэвальвер. Мы ведаем, што гэта зрабіла ты, таму што ніхто іншы не мог, а ты была ў студыі менавіта ў той час, але я мушу прызнацца, што мы не можам гэта доказать. Тым не менее, я прапаную одно выдатнае пагадненне. Толькі паслухай. Я наставіў у яе бок канец ручкі. Гэта заява нам патрэбная толькі на той выпадак, калі асоба, якая паклала рэвальвер назад на падлогу, акажацца настолькі дурной, што прагаворыцца. А гэта вельмі неймаверна. Ён толькі... Вы сказалі, ён? Спыталася Клара. Ну, ўсё роўна, ён ці яна, як кажа містер Вулф, мова сцерпіць любы займеннік. Ён толькі б нарабіў сабе клопату. Калі ж ён не прагаворыцца, а ён такі змоўчыць, твоё паказанне не будзе скарыстана зусім, але трэба мець яго у сейфе на той выпадак, калі ён ўсё ж такі прабалбочыцца. Да таго ж, маючы гэтае сведчанне, мы не будзем лічыць сябе абавязаным інфармаваць паліцыю, што ў цябе ёсць ключ ад дзвярэй студыі. Ключы нас не цікавілі б. І яшчэ адна рэч, ты зберажэш для бацькі добры пачак грошай. Калі ты падпішаш гэтае сведчанне, мы зможам высветліць справу аб забойстве Міёна і выпадку поспеху. Я гарантую, што у місіс Міён не будзе ніякага жадання прад'яўляць іск твайму бацьку. Яна будзе занадта занятая адной справай, так што не маруць і падпісвай, дадаў я, прапаноўваючы Клары ручку. Яна адмоўна, але не вельмі энергічна пакруціла галавой, бо мозг зноў уключыўся ў работу. Поўнасцю усведамляючы, што яе здольнасці мысліць былі далёка не спартыўнага ўзроўню, я цярпліва чакаў. Потым прынеслі новыя порцыі віскі, і спатрэбіўся перапынак, бо не варта было спадзявацца, каб Клара думала і піла адначасова. Але ўрэшце яна неяк здолела засяродзіцца на акрэсленым мною пытанні. «Значыць, вы ведаеце», — заявіла Клара з задавальненнем. «Мы ведаем дастаткова многа», — сказаў я змрочна. «Вы ведаеце, што яго забіла яна. Вы ведаеце, што яна паклала рэвальвер назад на падлогу. Я таксама гэта ведала. Я ведала, што гэта яна. І цяпер вы можете гэта даказаць? Калі я падпішу паперу, вы зможаце гэта даказаць». Вядома, я мог бы схітраваць, але падумаў, якога чорта? «Вядома, мы зможам», — запэўніў я Клару. «З гэтым сведчаннем мы зможам працягваць следства. Яно якраз тое звяно ў ланцугу, якога не хапае. Вось ручка». Клара ўзяла шклянку, апарожніла яе,
паставіла на стол і галаву даю адсеч, калі яна не збіралася зноў адмоўна, але на гэты раз энергічна пакруціць галавой. «Не», — сказала яна рашуша, — «я не падпішу». Яна выцягнула ў мой бок руку, трымаючы ў ёй дакумент. «Я прызнаюся, што ўсё гэта праўда, і калі вы перадасцё справу ў суд, яна скажа, што паклала рэвальвер на падлогу, я пад прысягай засведчу, што я паклала рэвальвер на бюст. Але падпісваць я нічога не буду, бо аднойчы я падпісала штосьці ў сувязі з нейкім здарэннем, і бацька прымусіў мяне паабяцаць, што я ніколі не падпішу ніводнай паперы, не паказаўшы яе перш яму. Я магла б узяць гэтую паперу, паказаць яму і падпісаць, а вы б прыйшлі за ёй увечары ці заўтра». Сказаўшы гэта, яна спахмурнела. Толькі вось яму б стала вядома, што ў мяне быў ключ, але я змагла б усё растлумачыць. Але дакумента ў яе руках ужо не было. Я паспеў узяць яго ў свае рукі. Вы скажаце, што я мог бы памяняць тактыку і працягваць барацьбу, але вы не былі сведкамі нашай размовы і ў адрозненне ад мяне не бачылі, што яна вырабляла і не чулі, што гаварыла. Я здаўся. Узяў з кішэні запісную кніжку, вырваў з яе старонку і пачаў пісаць. «Я не супраць яшчэ адной порцыі», — заявіла Клара. «Хвілінчку», — прамармытаў я, працягваючы пісаць наступнае. «Ніра Вулфу. Гэтым пацвярджаю, што Арчі Гудвін зрабіў усё магчымае, каб угаварыць мяне падпісаць напісанае вамі сведчанне і растлумачыў мне мэту гэтай паперы. Я сказала, чаму вымушана адмовіцца паставіць свой подпіс. Вось», — сказаў я, перадучу ёй тое, што напісаў. «Такім чынам вы не падпішыце дакумента, усяго толькі засведчыце, што адмаўляецеся падпісваць гэтую паперу. Я вымушаны мець такое сведчанне, бо містер Вулф ведае, як мяне вабяць прыгожыя дзяўчаты, асабліва такія элегантныя, як вы, і калі я прынясу яму гэтую паперу без подпісу, ён падумае, што я нават не рабіў спробы. Ён нават можа звольніць мяне. Ну, проста напішыце ўнізе ваше прозвішча». Клара зноў прачытала тое, што было напісана на лістку, і взяла ручку. Яна усміхнулася, зірнуўшы на мяне сваімі бліскучымі вачыма. «Вы не жартуеце?» — сказала яна без былой непрыязні. «Я ведаю, калі мной цікавяцца мужчыны. Вы думаеце, што я халодная і хітрая?» «Вось як?» — адгукнуўся я крыху згорчу, але не вельмі горка. «Во всякім разе справа не ў тым, зацікавіўся я вамі ці не, а ў тым, што падумае Вулф. Гэта значна дапаможа. Вельмі вам абавязаны». Я ўзяў з яе рук паперу і падзьмуў на яе, каб хутчэй засохла чарніла. «Я ведаю, што мной цікавяцца мужчыны», — зноў сказала Клара. Болей ад яе мне нічога не было патрэбна. Але я, можна сказаць, паабяцаў яшчэ адну порцыю віскі, таму зноў паклікаў афіцыянта. На заходнюю частку 36-й вуліцы я вярнуўся толькі пасля 6 гадзін. Вулф ужо нанёс візіт у аранжарэю, цяпер сядзеў у кабінеце. Я хуткім крокам зайшоў у пакой і паклаў перад ім на стол паперу без подпісу. «Ну і што?» — прабурчаў ён. Я сеў і дакладна паведаміў Вулфу, як усё адбывалася да таго моманту, калі яна прапанавала ўзяць дакумент дадому і паказаць бацьку. На жаль, заўважыў я, некаторыя з яе выдатных якасцей засталіся непрыкметнымі у натоўпе ў той вечар. Я говорю гэта не для таго, каб апраўдацца, проста адзначаю факт. Для ўсіх аперацый, што адбываюцца ў звілінах яе мозгу, хапіла б арэхавай шкарлупіны. Ведаючы вашы адносіны да бездоказных заяў і жадаючы запэўніць у праўдзівасці менавіта гэтай заявы, я прынёс з сабой доказ. Вось папера, якую яна ўсё-таки падпісала. Я ўручыў яму лісток, вырваны з блакнота. Вулф зірнуў на паперу і падміргнуў мне. «Яна гэта падпісала?» «Так, сэр, у маёй прысутнасці». Сапраўды добра, задавальняюча. Я безуважным кіўком галавы пацвердзіў, што ўспрымаю выказаную падзяку. Маё самалюбства застаецца некранутым, калі ён вось так буркае задавальняючы. «Смелы шырокі почерк», — заўважыў Вулф.
Яна пісала вашай ручкай? Так, сэр. Пакажы, як, калі ласка. Я ўстаў і падаў яму ручку разам з некалькімі аркушамі паперы і спыніўся каля стала, зацікаўлена назіраючы, як Вулф зноў і зноў пісаў «Клара Джеймс», параўноўваючы кожную спробу з прынесеным мною зорам. Адначасова ў перапынках перад наступнай спробай ён гаварыў: «Малаверагодна, што нехта некалі ўбачыць гэта, апрача нашых кліентаў. Так, лепш. Ёсць яшчэ час пазваніць усім ім да вячэры. Перш місіс Мійон і містеру Уіплеру, потым іншым. Скажыце ім, што я прыйшоў да высновы наконт іску місіс Мійон да містера Джеймса. Спытайцеся, ці змогуць яны прыйсці сёння ў 9 гадзін вечара. Калі гэта немагчыма, то, можа, заўтра в 11. Потым звяжыцеся з містерам Крэймерам, скажыце яму, што, відаць, варта ўзяць з сабою аднаго з сваіх людзей». Вулф расправіў надрукаванае сведчанне на рэгістрацыйным журнале, падрабіў унізе подпіс Клары Джеймс і параўнаў з здабытым мною арыгіналам. «Недасканала, як на спецыяліста», – прамармытаў ён, «але спецыяліст ніколі яго не ўбачыць. Што ж датычыцца нашых кліентаў, то нават калі яны ведаюць яе почерк, гэта пройдзе найлепшым чынам». Спатрэбілася добрая гадзіна, каб дамовіцца па тэлефоне аб сустрэчы ў той вечар, але ўрэшце мне ўдалося выканаць даручэнне. Я так і не змог злавіць Джиффорда Джеймса, але яго дачка згадзілася знайсці яго і прывезці з сабою. Астатніх я адшукаў сам. Адзіных, хто спрабаваў пярэчыць, былі кліенты, асабліва Пегі Мійон. Яна ўпарта адмаўлялася прысутнічаць на сустрэчы, якая павінна была адбыцца пад маркай абмеркавання яе іску да Джиффорда Джеймса, і я мусіў звярнуцца за падтрымкай да Уіплера. Фрэда і Пегі запрасілі прыйсці раней за іншых, каб перагаварыць асобна і потым вырашыць, заставацца ім ці не. Яна згадзілася з такой прапановай. Яны прыйшлі своечасова да вячэрняй кавы. Пегі, відаць, пачысціла зубы, паспала і прыняла ванну, ну і што, відавочна, пераапранулася, але, нягледзячы на ўсё гэта, выгляд у яе быў далёка не бліскучы. Яна была ўся насцярожаная, стомленая, замкнёная і скептычная. З яе вуснуў не вырваўся поток слоў наконт таго, што яна шкадуе, чаму свой час за кіламетр не абышла Ніра Вулфа, але, відаць, ёй карцела гэта сказаць. У мяне склалася думка, што настрой Фрэда Уіплера быў такі самы, але ён імкнуўся быць галантным і добразычлівым. Справа ў тым, што на першым візіце да Вулфа настаяла Пегі, і цяпер Фрэду не хацелася, каб яна думала, што ў выніку атрымалася хутчэй горш, чым лепш. Яны не ажывіліся нават тады, калі Вулф паказаў сведчанне, падпісанае прозвішчам Клары Джеймс. Яны чыталі яго разам, яна, седзячы ў чырвоным скураным крэсле, ён, прысеўшы побач на падлакотнік. Прачытаўшы, яны адначасова зірнулі на Вулфа. «Ну, дык што?» – спытаў Фрэд. «Шаноўны пан», – сказаў Вулф, адсунуўшы кубак са сподкам. «Шаноўная пані, чаму вы прыйшлі да мяне? Таму што тая акалічнасць, што рэвальвера не было на падлозе, калі вы абое зайшлі ў студыю, упэўніла вас у тым, што Мійон не скончыў самагубствам, а яго забілі. Калі гэта акалічнасць дазволіла б вам паверыць, што гэта было самазабойства, вы б ужо пажаніліся, і я не быў бы вам патрэбны. Выдатна. Цяпер абставіны, як высветлілася, сведчыць менавіта аб гэтым. Чаго яшчэ вы хочаце? Вы хацелі вызваліць свае думкі ад падазронасці? Я іх вызваліў». Фрэд моцна сцяў скрыўленыя вусны. «Я гэтаму не веру», – пахмурна сказала Пегі. «Вы не верыце гэтаму сведчанню?» Вулф узяў дакумент і паклаў у шуфляду стала. Такі ўчынак прыемна здзівіў мяне, як разумная перасцярога, бо набліжалася 9 гадзіна. «Вы лічыце, што міс Джеймс падпісала б такі вось дакумент, калі б гэта не была праўдай?» «Навошта тады?» «Я маю на ўвазе не гэта», – перапыніла яго Пегі, «а тое, што я не веру, каб мой муж скончыў самагубствам, незалежна ад таго, дзе знаходзіўся рэвальвер. Я занадта добра яго ведала. Ён бы ніколі не налажыў на сябе рукі. Ніколі.
Пэгі ўзняла галаву і глянула на свайго спадарожніка. Ці не так, Фред? Гэтаму цяжка паверыць, неахвотна пагадзіўся Фред. Вось як, з'едліва заўважыў Вулф. Тады заданне, якое вы мне даручылі, не адпавядае вашаму ранейшаму апісанню. Зрэшты, вы павінны пагадзіцца наконт таго, што я задаволіў вашу просьбу высветліць пра рэвальвер. Тут ужо вам ніяк не выкруціцца. Такім чынам даручэнне выканана, але цяпер вы хочаце яшчэ нешта. Вы хочаце, каб было раскрыта забойства, што азначае ў выпадку неабходнасці і арышт забойцы. Вы хочаце, я маю на ўвазе, настойвала ў поўным адчаі Пэгі, што не веру, каб ён мог скончыць самагубствам, і нішто не прымусіць мяне паверыць у гэта. Цяпер я разумею, што я сапраўды у гэты момант пачуўся званок, і я пайшоў адчыняць дзверы. Так нашы кліенты засталіся на сустрэчу. Усяго на ёй прысутнічала 9 запрошаных. 6 тых, хто быў тут у панядзелак вечарам, 2 кліентаў, інспектор Креймер і мой стары знаёмы і праціўнік сержант Перлі Стэббінс. Незвычайнасць сустрэчы была ў тым, што толькі самая абмежаваная з усіх прысутных Клара Джеймс разумела, у чым справа, праўда, калі не прагаварылася бацьку, у чым я сумняваўся. Яна мела перавагу над астатнімі, дзякуючы намёку, які пачула ад мяне ў бары Чэрчыль. У Адэлі Бослі, доктара Ллойда, Руперта Гроува, суддзі Арнольда і Джиффорда Джеймса, да таго, як яны зайшлі ў кабінет і пазнаёміліся з інспектарам Креймерам і сержантам Стэббінсам, не было падстаў лічыць, што на сустрэчы магло быць штосьці іншае, апрача пытання аб іску да Джеймса. Адзін Бог ведаў, што яны падумалі. Дастаткова было зірнуць у іх твары, каб упэўніцца, што менавіта яны нічога не ведаюць. Што датычыцца Креймера і Стэббінса, то ў іх быў дастатковы вопыт супрацоўніцтва з Ніра Вулфам. Каб разумець, што ёсць амаль усе падставы быць упэўненым, пер'я пасыпляцца, толькі вось з каго, як і калі. Што ж датычыцца Фрэда і Пэгі, то нават пасля прыходу прадстаўнікоў праваахоўных органаў яны, відаць, лічылі, што Вулф збіраецца канчаткова зацвердзіць версію аб самазабойстве Міёна, азнаёміўшы прысутных з сведчаннем Клары і паведаміўшы аб тым, што Фрэд расказаў нам, як рэвальвер перанёсся з бюста на падлогу. Відаць, таму ў іх на тварах быў выраз адчаю і зацкаванасці. Гэты раз яны адчувалі сябе нібыта ў пастцы. Вулф звярнуўся да інспектара, які сядзеў ззаду каля вялікага глобуса, побач з ім Перлі. Калі вы не супраць, містер Креймер, перш я высветлю адно невялікае пытанне, якое выходзіць за межы вашых інтарэсаў. Креймер кіўнуў галавой і паправіў трачаўшую з рота сігару. Вулф перавёў позірк на іншых прысутных. Я ўпэўнены, што вам будзе прыемна пачуць наступнае. Але трэба сказаць, што я прыйшоў да такой высновы не для таго спецыяльна, каб парадаваць вас. Я вывучыў толькі сутнасць справы. Не кранаючы юрыдычнага статуса місіс Міён, я лічу, што маральна яна не мае падстаў для іску супраць містера Джеймса. Як я сцвярджаў раней, місіс Міён пагаджаецца з маёй думкай. Яна не прад'яўляе іску і не патрабуе кампенсацыі. Вы пацвярджаеце гэта ў прысутнасці сведкаў, місіс Міён? Безумоўна. Пэгі збіралася нешта дадаць, але ў самы апошні момант спынілася. «Цудоўна!» — ускочила з крэсла Адэль Бослі. «Магу я пазваніць з вашага тэлефона?» «Пазней», — асек яе Вулф. «Сядайце, калі ласка». «Мне здаецца, — заўважыў суддзя Арнольд, — што гэта можна было паведаміць нам і па тэлефоне. Я мусіў адмяніць важную сустрэчу. Адвакатам цяжка дагадзіць». «Даволі слушная заўвага», — пагадзіўся Вулф памяркоўным тонам. «Калі б гэта было ўсё. Але застаецца пытанне, звязанае са смерцю Міёна. Калі якое яна мае да гэтага дачынення? Якраз гэта я і збіраюся вам паведаміць. Безумоўна, гэта не старонняе пытанне, бо яго смерць была вынікам, хоць і не ўскосным, гвалтоўных дзеянняў з боку містера Джеймса. Але сфера маіх інтарэсаў не абмяжоўваецца толькі гэтым.
Миссис Міён звярнулася да маіх паслуг не толькі таму, каб вырашыць пытанне аб іску перад яўленым яе мужам містеру Джеймсу. Гэта пытанне ўжо закрыта, але і таму, каб расследаваць справу аб смерці мужа. Яна была ўпэўненая, што ён не скончыў самагубствам і не магла паверыць, улічваючы характар містера Міёна, што ён быў здольны на самагубства. Я правёў расследаванне і гатовы паведаміць ёй вынікі. «Навошта мы тут?» – віскнуў Руперт Луш. «Мне патрэбны адзін з вас. Патрэбны забойца». «І ўсё ж менавіта мы не патрэбныя», – сурова заўважыў Арнольд. «Чорт!» – раўкнуў Вулф. «Ідзіце! Усе, акрамя аднаго, ідзіце!» Ніхто не зварухнуўся. Вулф пачакаў 5 секунд. «Ну, тады будзем працягваць», – суха прамовіў ён. «Як я ўжо казаў, я гатовы паведаміць вынікі, але расследаванне пакуль не завершана. Для высвятлення адной вельмі важнай дэталі патрэбна афіцыйная санкцыя, і таму тут прысутнічае інспектор Крэймер. Адначасова спатрэбіцца садзейнічанне з боку місіс Міён, акрамя таго, лічу мэтазгодным атрымаць кансультацыю ад доктара Ллойда, бо менавіта ён падпісаў пасведчанне аб смерці». Вулф перавёў позірк на Пегі. «Пачнём з вас, мадам. Вы дадзіце згоду на эксгумацыю цела вашага мужа?» «Навошта?» – спыталася місіс Міён, здзіўна глянуўшы на Вулфа. «Каб атрымаць доказы таго, што яго забілі, і высветліць, хто быў забойца. Для гэтага ёсць даволі важкія падставы». «Так, мне ўсё роўна», – сказала Пегі ўжо без здзіўлення ў голасе. Яна падумала, што ён сказаў гэта проста так. Вулф перавёў позірк улева. «Вы не супраць, доктар Ллойд?» Ллойд разгубіўся. «Не ведаю», – паволі і выразна адказаў ён. «Не ведаю, куды вы хіліце, але як бы там ні было, ад мяне нічога не залежыць, я проста выпісаў пасведчанне». «Значит, вы не будете супраць?» «Містер Крэймер, падстава для просьбы аб афіцыйнай санкцыі з'явіцца праз момант, але павінен вам сказаць, што абследаванне і даклад павінен зрабіць доктар Абрахам Рэнтнер са шпіталя Гара Сінай». «Эксгумацыя не праводзіцца толькі таму, што вам гэта цікава», – прабурчаў Крэймер. «Вядома, але справа не ў маёй асабістай цікаўнасці». Вулф абвёў позіркам прысутных. «Усе вы, я лічу, ведаеце, што адна з асноўных прычын, і, відаць, нават галоўнае, што легла в аснову заключэння паліцыі наконт таго, што Міён скончыў самагубствам, былі абставіны надыходу смерці. Безумоўна, неабходнай была наяўнасць іншых дэталяў, напрыклад, прысутнасць рэвальвера каля цела. І ўсе гэтыя дэталі аказаліся адпаведнымі. Але вырашальным фактарам было тое меркаванне, што чалавека нельга забіць, засунуўшы яму ў рот дула і націснуўшы на курок, не пазбавіўшы перш прытомнасці. А ніякіх прыкмет таго, што быў нанесены ўдар ці ўжываліся лекавыя прэпараты, не было. Такое меркаванне звычайна аказваецца абгрунтаваным, але менавіта гэты выпадак аказаўся выключэннем. Это мне прыйшло ў галаву адразу пасля таго, як місіс Міён першы раз прыйшла да мяне на кансультацыю. Паколькі там прысутнічала, але я прадэманструю вам гэта шляхам простага эксперыменту. Арчі, дайце мне рэвальвер». Я выцягнуў трэцюю шуфляду стала і ўзяў адтуль рэвальвер. «Зараджаны?» «Не, сэр», – адказаў я, шчокнуўшы затворам. Вольф зноў звярнуўся да прысутных. «Думаю, вось вы, містер Джеймс, як оперны спявак вы павінны ўмець выконваць аўтарскія рэмаркі. Встаньце, калі ласка. Справа сур'ёзна, так што рабіць усё належным чынам. Вы пацыент, у якога баліць горла, а містер Худвін ваш доктар. Ён папросіць вас адкрыць рот, каб мець магчымасць агледзець горла, вы павінны зрабіць тое, што на самай справе зрабілі па такіх абставінах. Калі ласка». «Але ж гэта і так ясна», – сказаў з пахмурным выглядам Джеймс, падымаючыся з крэсла. «Лічу, што няма ніякай патрэбы. Тым не меней, зрабіце мне ласку. Тут ёсць адна дэталь. Ну, пастарайцеся зрабіць гэта як мага натуральней». «Ну, так. Ну, добра.
А вы все назираете за тваром мистера Джеймса. Уважліва. Пачынайце, Арчі. Паклаўшы рэвальвер у кішэню, я падышоў да Джеймса і загадаў яму шырока адкрыць рот. Той павінаваўся. На нейкі час, калі я пачаў аглядаць горла, яго вочы сустрэліся з маімі, а потым закаціліся ўверх. Не спяшаючыся, я ўзяў з кішэні рэвальвер і ўставіў у рот Джеймса, сунуўшы дула да самага паднябення. Джеймс таргануўся назад і асеў у крэслі. «Вы бачылі рэвальвер?» – спытаўся Вулф. «Не, мае вочы былі скіраваны ўверх». «Вось так». Вулф зірнуў на іншых прысутных. «Вы бачылі, як вочы закаціліся ўверх?» «Так здараецца заўсёды. Калі-небудзь паспрабуйце праверыць на сабе. Я паспрабаваў у сваёй спальні ў нядзелю вечарам, так што нельга сказаць, што зусім немагчыма забіць чалавека вось такім чынам. Это нават не цяжка, калі вы яго доктар, і ў яго штосьці не ў парадку з горлам. Вы згодны, доктар Ллойд?» Доктар Ллойд не далучыўся, як іншыя, да ўдзелу ў эксперыменце і нават не зірнуў на Джеймса. Твар яго заставаўся каменным, толькі ледзь прыкметна дрыжэў падбародак. Доктар прыклаў усе намаганні, каб усміхнуцца. «Дэманстрацыя магчымасці здарэння, — сказаў ён даволі мілагучным голасам, — гэта не доказ, што яно адбылося». «Сапраўды, гэта не доказ», — пагадзіўся Вулф, — «хоць нам і вядомы некаторыя факты. У вас няма пераканаўчага алібі. Міён пусціў бы вас у сваю студыю ў любы час без ніякіх пытанняў. Вы маглі з лёгкасцю ўзяць рэвальвер з падстаўкі бюста Каруза і непрыкметна сунуць у кішэню. Для вас, як для нікога іншага, у адказ на просьбу ён бы шырока раскрыў рот, як бы тым самым павінуючыся прыгавору лёсу. Яго забілі неўзабаве пасля таго, як вы былі вымушаны дамовіцца наконт прыёму з доктарам Рэтнерам, каб той агледзеў містера Міёна. Нам вядомы адпаведныя факты, ці не так?» «Яны нічога не даказваюць», – не здаваўся доктар Ллойд. Яго голас быў ужо не такі мілагучны. Ён устаў з крэсла, здавалася, яго цела выйшла з-пад кантролю. Пэўна, ён проста не мог больш сядзець у крэсле, яго мускулы дзейнічалі самі па сабе. Тым самым ён зрабіў памылку, бо як толькі ён устаў, адразу увесь закалаціўся. «Але яны дапамогуць», – адказаў яму Вулф. «Калі мы атрымаем яшчэ адзін факт, мне здаецца, што нам гэта удасца, бо чаго б вам так калаціцца. У чым была справа, доктар? Якая-небудзь недарэчная памылка? Вы што, напартачылі ў час аперацыі і навечна загубілі яго голас? Думаю, што атрымалася менавіта так, паколькі пагроза для вашай рэпутацыі і кар'еры была настолькі сур'ёзная, што вы мусілі пайсці на забойства. Як бы там ні было, хутка мы аб гэтым даведаемся, калі доктар Рэтнер правядзе абследаванне і падрыхтуе даклад. Я не спадзяюся, што вы прадставіце...» «Ніякай памылкі не было! Ніякай памылкі не было!» – завішчаў Ллойд. «Такое магло здарыцца з кожным!» Тым самым ён сапраўды зрабіў памылку. Думаю, што ён канчаткова страціў розум, пачуўшы свой голас, і зразумеўшы, што перайшоў на істэрычны віск і больш не валодае сабой. Доктар кінуўся да дзвярэй. Я пабег услед за ім, збіў з ног суддзю Арнольда. І дарэмна, бо пакуль я дабег да дзвярэй, доктара Ллойда ўжо атрымаў за каўнер Перлі Стэббінс. Там жа быў і Крэймер. Пачуўшы ззаду нейкі шум, я азірнуўся і ўбачыў, як Клара Джеймс з лямантам кінулася да Пэгі Міён, выкрыкваючы нешта такое, што я не мог разабраць, але бацька і Адэль Бослі спынілі яе і пачалі супакойваць. Суддзя Арнольд з Рупертам Тлушчым з імпэтам хвалілі Вулфа за тое, што ў яго ўсё так цудоўна атрымалася. Пэгі, відаць, румзала, бо плечы яе калаціліся, але твару яе я не бачыў, бо яна ўваткнулася ім у плечо Фрэда, і той моцна абдымаў яе. Паколькі мяне ніхто не шукаў і нікому я не быў патрэбны, я пайшоў у кухню, каб выпіць шклянку малака.
сябры, выслухалі апошнія старонкі аповесці Рэкса Стаўта «Крылаты рэвальвер». Выканаўца заслужаны артыст Беларусі Уладзімір Рагаўцоў. Пераклад з англійскай мовы Уладзіміра Шчаснага.